Вітаем, сябры, субота, 9 гадзіна ранку і традыцыйна раніца з Белсатам на вашых камп'ютарах, тэлефонах, планшетах, ну і, вядома, тэлевізарах. І ў студыі мы, Валер Руселік. І паглядзіце, якая шыкоўная Наста Суханосік. Сябры, вітаем. 15 жніўня до конца, выбачаюся, лета, засталося 2 тыдні. Страчваю голас, калі думаю пра тое, што ўжо ўсё, і восень, і потым зіма, а дзе ж тое лета было. 2 тыдні з кароткім вот такім караценькім хвосцікам. Сённяшняе пытанне дня ў нашым эфіры гучыць наступным чынам. Хто з вядомых беларусаў для вас маральны аўтарытэт і чаму? Каго вы паважаеце, магчыма, за нейкі канкрэтны ўчынак, магчыма, за стаўленне, каштоўнасці, калі ласка, пішыце пра гэта ўсё ў каментарах. Пішыце, а таксама стаўце падабайку, падпісвайцеся на наш канал, не забывайце, дражэнькі. Ну і што, давайте адразу да першай гісторыі. Гісторыя 5-й Менскай бальніцы выбухнула ў соцсетках на гэтым тыдні. Жанчына страціла цяжарнасць у агульнай палаце на вачах іншай пацыенткі. Дактары дапамагалі, аднак тое, як праходзіла ратаванне, у соцсетках каментавалі брутальна. Казалі стаўленне да пацыентаў як да мяса. Падрабязнасці ў сюжэце. Жахлівы выпадак у радзільні 5-га гарадскога клінічнага шпіталю. У дзяўчыны на 22-м тыдні цяжарнасці ў палаце адышлі воды, пачало выходзіць дзіця. Сведкаю сталася іншая дзяўчына з гэтай жа палаты, якая раней не нараджала і трапіла ў гінекалагічнае аддзяленне з іншай прычыны. У дзяўчыны адышлі воды і пачаліся схваткі. Пачало выходзіць дзіця. Сяброўка пабегла клікаць хоць каго-небудзь. Ёй у адказ сказалі, ну дык няхай кладзецца ў ложак, рассоўвае ногі і нараджае. Сяброўка вярнулася ў палату і трымала дзяўчыну гэтую за руку падчас патугаў, убачыла мёртвае дзіця і плацэнту. Доктарка прыйшла, калі ўжо ўсё было на выхадзе. У выніку адбыўся выкідыш. Кіраўніцтва шпіталю патлумачыла, што з іхнага пункту гледжання ніякіх парушэнняў не было. Нідзе ў нашай краіне не вылучаюцца палаты для перапынення цяжарнасці. У нас такога няма. Гэта парушэнне правоў жанчын. Гэта аддзяленне гінекалогіі. Тут у кожнага ёсць нейкія захворванні. Калі мы ўсіх пацыентак будзем ізаляваць адну ад адной, то я не ведаю, якога памеру мусіць быць аддзяленне гінекалогіі. А вось у каментарах у соцсетках выбухнула бура. Жанчыны дзяліліся шакавальным досведам перабывання ў 5-м шпіталі ды іншых радзільных аддзяленнях краіны. Ішоў 2026 год. З жанчын працягваюць здзеквацца, як да быдла ставяцца. Гэта чытаць страшна, а перажыць без наступстваў для здароўя і псіхікі увогуле немагчыма. У мяне была дакладна такая ж сітуацыя ў абласной радзільні. Я была пару гадзінаў пасля поласцевай аперацыі і сама лавіла дзіця ў суседкі. Яны не далі ёй нават пялюшку. Я выцягвала яе з-пад сябе. У Віцебску нараджала двойню на 20-м тыдні ў вядро, ў прыбіральні. На жаль, гэта не радзільня такая, а сістэма такая, дзе не прадугледжана нічога. Пасля гэтага камітэт аховы здароўя Менскага гарвыканкаму паведаміў аб правядзенні ведамаснага правярання па факце перапынення цяжарнасці ў пацыенткі і этычнага боку камунікацыі працаўнікоў шпіталю. Вынікаў пакуль няма. У шпіталі выпусцілі адмысловую заяву, абвінавацілі ва ўсім сведку здарэння. Лекары і медсёстры аператыўна справіліся са сваёй галоўнай задачай, уратавалі здароўе чалавека. Жанчына ўжо напісала шчырую падзяку лекару шпіталю. Публікацыя падрабязнасцяў чужой бяды ў сацыяльных сетках без згоды пацыенткі – гэта парушэнне ейнага права на асабістае жыццё. Найлепшае, што можна зрабіць відавочца ў экстраннай сітуацыі – паклікаць на дапамогу медыкаў, а не шукаць сенсацыі. Пры гэтым у 5-м Менскім шпіталі выявілася вострая нястача медычнага персаналу. Суседцы цяжарнай жанчыны сказалі, што праз нястачу санітарак у шпіталі тая сама мусіць прыбіраць палату пасля здарэння. Ну, ўжо цяпер у нашай студыі педыятарка Майя Церакулава, якая шмат гадоў працавала ў беларускай дзяржаўнай медыцыне. Майя, вітаем вас. Ну і можа адразу удакладнім, мы вось карты канкрэтнай пацыенткі не маем, таму там пра канкрэтныя захады медычныя да канкрэтнай пацыенткі, напэўна, рана гаварыць, але можна пра такое больш агульнае. Так, слухайце, мы можам гаварыць пра нейкія іншыя рэчы, вось што гэтай пацыенткі ўсё ж такі аднак дапамаглі, але як дапамаглі? Вось гэта жанчына
яна перажыла страту у агульнай палаце. Побач з ёй была суседка, якая там была змешчана зусім па іншых тэмах. І ўсё ж такі жанчыне дапамаглі. Але пазней, як кажуць, казалі прыбірацца, але і з гэтым як быццам бы дапамаглі. Скажыце, як ўсё ж такі мусіць персанал рабіць так, каб жанчына была ў больш камфортных умовах пры вось такіх ситуациях? В Беларуси, когда говорят о качестве медицинской помощи, говорят именно о помощи организму. Как объекту. И это действительно системный вопрос. Это не вопрос конкретной женщины, конкретной истории. Это действительно так случается во всех белорусских клиниках, когда вопрос качества относится только к качеству медицинской помощи, лечения, а не о том, как относятся к пациенту. Нет каких-то стандартных деонтологических норм, нет протоколов помощи в коммуникации с пациентами. То есть у нас есть протокол лечения, вот у тебя есть организм как объект, вот так ты с этим объектом взаимодействуешь. О том, что это человек, личность со своим достоинством, с которым нужно коммуницировать в каких-то этических стандартах, как правило, речи не идет. То есть это не рассматривается как какой-то приоритет. То бок, калі так максимально спростить, мы тебя зеленкой помазали, вот тебе таблетку дали, и все, чего ты там плачешь, и там это... И все. Твои эмоции, твои проблемы, что-то вроде того. Вось так і дагэтуль існуе твои эмоции, твои проблемы, то бок нет такого правила, но никакой психологической помощи в больницах не предусмотрено. Нет психологов, нет штата такого, нет стандартов деонтологических. Вот понимаете, есть медицинские протоколы. И в Беларуси они конкретно касаются тела. Но нет стандартов коммуникации. Это называется деонтология. Наука обращения врача с пациентом достаточно старая. Вот сколько существует медицина, по идее, столько и есть стандарты обращения врача с пациентами. Как ты должен ему объяснять, как убедиться, что он понял, что именно нужно сказать. И это особенно важно, когда мы говорим об этических нормах, как не ранить пациента. И у нас нет никаких стандартов, никаких протоколов коммуникации. То есть от врача, от личностных качеств врача зависит то, как он будет себя вести с конкретным пациентом. Но так не должно быть. Это должно быть протоколировано. Это должно быть вот такими словами ты сообщаешь о таком диагнозе, такими ты говоришь с родственниками, так ты сообщаешь вот какую-то тяжелую новость, и это не должно проходить через личность врача. Это и для врача это дорого обходится. В белорусских шпиталях вельмі часто вот той добрый доктор, вот пашчасціл, вот он-то і падыдзе і перапытае. Сапраўды ёсць вось гэта там персанальна, але калі браць вось пра гэты стандарт, як павінна было бы быць? Вось вот эта метадычка, эта инструкция, якая не залежыць ад асобы лекара, як ввогуле в этой ситуации павінна было? Вот в этом-то и проблема. Нет такой методички в Беларуси. А як павінна было б хотя б вот на пальцах, хотя б уяўляць, что ёсць нормой у подобных ситуациях? Нормы определяются стандартизированно. Вот дело в том, что есть этические комитеты медицинские, они должны существовать. И они прописывают протоколы поведения на каждый конкретный случай. Не только на конкретно эту пациентку, вообще на любые случаи. То есть это буквально прописанные диалоги, буквально прописанные шаги действий в той или иной последовательности. И проблема в том, что в Беларуси этого в принципе нет. И каждый раз врач принимает, медицинский персонал, медсестра, заведующий отделением, вот принимаются личные решения. И тут, да, вопрос везения, повезет или нет, но так не должно быть. Система не должна зависеть от настроения там, врача, от личностных характеристик медсестры. Протоколы, они существуют в том числе для того, чтобы им соответствовать и их проверять. Вот они говорят о какой-то проверке сейчас, но с точки зрения медицины, как обращения с организмом человека, ошибок-то не было. Проблема была в том, что не протоколировано. И как они собираются проверять то, чего никак не систематизировано, не легитимировано, не написано да и не нигде. докажешь, як там было, по великим рахункам. Даже если там со слов пациента, это же все-таки свидетельство, конечно же, с чем они хотят сравнить? Вот это не соответствует правилам каким? Нарушено было что? Когда нет нормы. То бок няма ніякага там умоўнага алгарытму, што мусіць рабіць шпіталь. Нет, вот этически, деонтологически нет норм.
Ну добра, а калі казаць нейкую пра матэрыяльную базу, калі гэта можна такім чынам назваць, гэтая пацыентка была пакладзена ў такую агульную палату, дзе ўжо была іншая пацыентка. А чаму яе не паклалі ў нейкую іншую? Што ў шпіталяў не хапае, не ведаю, асобных месцаў, дзе можна зарабіць вось гэтую працэдуру больш утульнай, не ведаю. Ну, должна быть ценность приватности, автономии, достоинства. А если это нигде не прописано, не является какой-то нормой, то тут вопрос может быть организации такой экономической, а как удобнее убирать эти палаты, а как нам... То есть, когда нет ценности, нет цели, то неудивительно того, что не реализуется такая потребность человеческая. Это ж заўсёды трагедыя. Ну, разам пры гэтым, наколькі я ведаю, там прапаноўвалі гэтай жанчыне псіхатэрапеўта па выніку, але ці вот это дастаткова, альбо все-таки мало, што вот да цябе яшчэ прыйдзе, з тобой пагаворыць чалавека, а вот сапраўды нейкая палата павінна быць, нейкае разуменне, каб табе пабыць самой, альбо с близкими, махчима, вот некий протокол. Но они существуют в мире, но не в Беларуси. Об этом достаточно много говорится. Проблема же системная, проблема иерархическая, централизованная система трудно принимает что-либо новое. Неправительственные организации в мире, в Европе же тоже не было этих этических протоколов. Они появились где-то 50 лет назад, где-то 30 лет назад. Вот эти запротоколированные нормы, как вести себя с пациентом. Но для этого что-то должно было произойти в одной больнице, в какой-то конкретной, где ввелись вот эти нормы как эксперимент. И это должно было происходить с подачи каких-то этических комитетов, неправительственных организаций. Но когда система настолько централизирована и иерархична, и все спускается сверху, возможности низовой инициативы нет. То есть нет вероятности, что в какой-то конкретной больнице какие-то врачи решат для своих пациентов сделать иначе. Пока не будет приказа, пока не будет вот этой институциональной нормы, введенной стандартизации сверху, но ничего, ожидать каких-то перемен за счет, опять-таки, ресурсов врачей, психологических... нет, с такой загруженностью и выгоранием действительно как повезет. И тут так не должно быть просто вся ориентация на личностные качества врача и как он сможет справиться с той или иной ситуацией. Так гэта, атрымліваецца, праблема больш адміністрацыйная, чым этычная праблема, з-за таго, што проста не хапае лекараў, вось як вы толькі што сказалі, у лекараў выгаранне. Як знайсці гэтую нейкі баланс, як дапамагчы лекарам, не ведаю, каб жанчына сябе адчувала ў шпіталі, што пра яе дбаюць, што пра яе ведаюць, што ёй дапамогуць, што яна не адна, а не толькі неяк пазней напісаць у тэлеграме, што мы прапанавалі ёй дапамогу, яна подяковала, написала нам подяку. Где тут еще ж таки проблема? Административная? Да, сначала сделали травму, а потом сходите к психотерапевту. Это ложное противопоставление, этическое и административное, потому что этика должна быть встроена в администрирование, она должна быть учтена в менеджменте. И этически неверно также надеяться на врача, на его какие-то ресурсы психологические, потому что оттуда и происходит выгорание, когда каждый раз врач должен принимать собственное через душу, через человечность, через гуманность, личностную, прошедшее решение. Это стоит каких-то ресурсов, и это ведет к выгоранию в том числе. И совсем другое дело, что когда, независимо от того, что у тебя случилось там дома или там, как ты добрался до работы, у тебя есть протокол о том, что ты должен сказать, как ты должен сказать, какими конкретными словами, с каким пациентом обращаться. Это гораздо меньше стоит и врачу тоже, потому что, есть стандарты, есть решенные вопросы эти этические. Ты не должен придумывать из своей души, вынимать эти слова, чтобы поддержать. Они созданы этическим комитетом, они предусмотрены, рассчитаны на разные категории людей, на разные случаи утраты, потери. Медицина очень часто сталкивается с болью, с потерей, с горем. И еще ж бывае такое, што і гэта ўжо ў абарону медыкаў, бо сапраўды, напэўна, гэта інструкцыя, она дапамагала і самім медыкам, тому што і не адзін раз даводзіцца гаварыць пра гэта. Это складана гаварыць з чалавекам кожны раз, вымаць сябе з душы, а калі не адзін раз на дзень, а калі 5, а калі 10, а калі кожны дзень. У этой сітуацыі. Дарэчы, ці у вас, магчыма, такі досвед быў гаварыць людзям цяжкую інфармацыю, можа, неаднаразова, і што тады вы рабілі? Дзе бралі гэты ресурс,
Ці гэта нейкія веданні, як у іншых краінах, і гэта этычны, альбо что-то знутры, як это? Ну вот, когда ты работаешь в Беларуси, у тебя нет протоколов, тебе приходится вынимать это из собственной души, каким-то образом поддерживать, и это действительно дорого стоит. Ну, психологически, для врача в том числе, и, ну, это сложно, это ежедневное. Но представьте, что вы вот врач, и у вас вот случилась какая-то беда у пациентки, она потеряла ребенка, вы можете ей посочувствовать раз, вот полностью погрузиться в это горе, эту беду, второй, третий, четвертый, пятый, а потом, ну, что-то ломается, выстраивается стена какая-то психологическая, ты все равно себя бережешь, тебе нужно вернуться домой, а там твои дети. Ты не можешь постоянно переживать вот эту боль и это горе вместе с пациентом. А еще тебе тады пачынае прилетать, что у тебе няма некой эмпатии, что тебе и плевать на чужое горе пациентки, а у тебя это внутри все взломалось, и эта стена з'явилась. Ці ёсць нейкія, вот калі ўжо пра медыкаў мы заговорили, ці для іх ёсць нейкія праграмы рэабілітацыі, магчыма, нейкай дапамогі. Магчыма, я штосьці фантастычнае говорю, бо калі для медыкаў, то, ну, калі для пациентаў нема, то як в Беларуси определенно нет. В мире существует стандартная практика психологической помощи врачам в том числе, после утраты пациента, после врачебной ошибки. Врачи как тяжело переживают собственные ошибки, но не в Беларуси. Так і хочацца сказаць, на жаль, і пакуль, але спадзяемся, што штосьці ж зменіцца, так? Мы ідзем у гэтым накірунку. Маем надзею, Валер? Я не ведаю, я стараюся, магчыма, груба будзе сказаць, што я стараюся пра гэта не думаць, каб лішні раз не расстройвацца, але, ну, блин, у такой сітуацыі, у якой немагчыма не расстройвацца, вот, калі рэалістычна глядзець на рэчы, на што сёння можна разлічваць пацыентам і на каго? Найперш на сябе, ці это загадзя трэба знаёміцца, шукаць праз знаёмства, тому што все мы ведаем, там, у кагосьці там сестра брата, яшчэ там хтосьці дзесьці і праз яго шукаць знаёмых лекараў. Што рэалістычна ў Беларусі зрабіць? Вот на кого различивать? На свою семью. Ну, не на систему, потому что у меня нет надежды на быстрое изменение системы. Это достаточно серьезное вмешательство должно быть. И в этой иерархичной, законченной, закрытой системе что-то изменить очень сложно. И да, надеяться на то, что тебе конкретно попадется какой-то добрый врач, приятная медсестра, на везение. Это совершенно неправильно, и так не должно быть. Но вот по факту существует именно это. Дякую вам. Дякую, Майя, за гэтую размову. Ну, у мяне засталася надзея і спадзеў. Дякую вам вялікі. І ўсё ж такі гэтыя прапісаныя скрыпты паводзінаў лекараў, пацыентаў, ну, павінны існаваць дзеля таго, каб медыцына ўсё ж такі выходзіла на лепшы новы ўзровень і таксама і ў Беларусі, правда? Человечность — это не пустые слова. Она должна быть институциализирована в системе здравоохранения. Тут нельга не згадаць яшчэ вот это агульнавядомае выказванне, што лепей увогуле не хварэць і не звычайным людзям, вот, пацыентам, і не дактарам. Усім хочацца пажадаць і добрага здароўя, і все-таки, ну, я не ведаю, калі сістэма не чалавечная, то хаця б чалавечнасці паміж сабой. Майя, вялікі дзякуй вам за тое, што прыйшлі да нас, за размову. Я спадарству хочу нагадаць, з намі была Майя Церакулова, педыятарка. Ну, а мы пераходзім да нашай цудоўнай Анастасіі, якая ўжо дачакалася нас, і спадзяемся, все-таки мае пазітыўныя знаходкі з беларускіх соцсетак за гэты тыдзень. Ну што, пайшлі глядзець? Адзін. Чекаю вас. Хутчэй, вы не паспееце. Давай, ратуй. Ратуй нас. Прывітанне. Готовыя паглядзець? Давай. Зачакаліся. Канешне, усе сачылі за сонечным зацьменнем. Я сабрала для вас трошачкі кадраў адтуль, як гэта выглядала праз вочы людзей. Таму давайте паглядзім яшчэ раз на гэтую прыгажосць. Давайте. Было файна. Прыгожа. А вы сачылі? Гародня. Гэта была гародня, вы бачылі? Ну, хоць тут паглядзі, Валер. А я глядзела. Ну, нельга такое прапусціць, нельга. А бачылі вы гэты там, дзе скейтбардыст знялі, і ён так унутры вось гэта зацьменне, он там скочыў, зрабілі такое класнае відэа.
Здорово. Ну, это все раз. Сразу потеплело. Олег, это для нас. Я калісьці ў 99-м быў у этнаграфічнай экспедыцыі падгорадняй, і вось мы там таксама глядзелі гэта зацьменне, яшчэ малыя шкеты былі. Было вельмі файна. А яшчэ было файнае відэа, бачылі, дзе два лысыя мужчыны. Так на іх адлюстроўвалася, адбівалася, так. Не адлюстроўвалася. Адзін быў светла-скуры, і ён нібыта от сонца, і падышоў цёмна-скуры, і нібыта вось так насамрэч выглядае зацьменне, якое вы ўсе прапусцілі. Я бачыла яго на ўласныя вочы. Зайстрошчу. Добра, што Але яшчэ? было не толькі зацьменне. Так. Быў зорапад. Так, А вось гэта я прапусціла. персеіды. Так. Ну так. Выглядала гэта файна. У соцсетках вельмі шмат відэа, але ў каментарах амаль што пад кожным пішуць, што гэта шыі. Давайте паглядзім, як вы думаеце, гэта шыі ці сапраўды гэта так выглядала? Ну, давайте. Слухайте, я не бачыла на ўласныя вочы, хоць так. Крытняк. Вось. Можа, некаторыя кадры і шыі? Але... Слухай, ну гэта, ну вось так, гэта не зоркі, гэта ўжо нейкая камета разорвалася, это ўжо... SpaceX. Это ўжо апакаліпсіс, не? Калі вы бачылі вось такое на ўласныя вочы, напішыце ў каментарах, а то вось, ну... Так было, мы не верым так? пакуль. Я зорапады назіраў, ну там, ведаеце, яшчэ паспее загадаць жаданне, і ты так, ну, зараз, пум, прылеце, да не паспеў, І чакаеш народзінаў. А калі адначасова некалькі жаданняў? не паспяваеш, ну вось такое нет, а там першае жаданне, Божа, хай бы міма зямлі это ўсё пролетело. Абы выжыць. Ну вы што, ну. А ў Бабруйску адбылася сапраўдная начная вечарына. Ліхтарыкі, святло, атмасфера, усё як мае быць. Давайте паглядзім. Хацелі б на такую вечарыну? А вот паглядзім. Выглядае прыгожа, атмасферна, правда? Але ў каментарах не ўсе ўбачылі гэтую прыгажосць. Хтосьці заўважыў толькі тое, што ўсё гэта можа перашкаджаць іншым, і прапанавалі нават выклікаць міліцыю. Як вам такое стаўленне? Ну што шкада людзям, няхай бы павесяліліся. Ну я тебе скажу, вось у горадні, напрыклад, там таксама ў цэнтры, вось цяперашняя вуліца Савецкая, і там вось была гісторыя, што нават забаранялі музыкам выступаць. Ну ёсць да 11 гадзіны, а потым як бы нельга. І ну гэта такая беда ўвогуле ўсіх такіх турыстычных цэнтраў і ў Варшаве, ў розных гарадах, у У мяне цэнтры. ёсць прапанова. Просто рабіце сален-дыску. Можна просто ў навушніках, усё, і каб музыкі гітара? жыўцовым гралі, а ўсе праз навушнікі, і будзе ціха і прыгожа, і стужачкі, і вечар. Тут карацей, вечна будуць романтика. незадаволеныя, прычым з абодвух бакоў. Тут Так. такое жыццё. І зноў Бабруйск. А ну-ка. Зноў Бабруйск. Ты з Бабруйску? Не. Паглядзіце, як вы думаеце, гэта рэклама ці любоў да чысціні? Ну-ка. Як вы лічыце, што гэта такое? Давайте. Глядзім відэа. Як вам такое? Смок у тролейбусе. Гэта Бабруйск, так? Так. Але бачыце, у яго на цішотцы там назва яго аккаунту. Я вось не ведаю, гэта рэклама? Класная рэклама. Ці ўсё ж такі любоў да А реклама чаго? Яго аккаунту? Ну, хіба так? Глядзіце, як беларусы паднімаюць ножкі. Ага. І ніхто не хоча класна. выклікаць міліцыю, Не. усе згодны. А яшчэ ў каментах пісалі, што гэта проста, каб прыехаць задарма, каб не плаціць за білецік. Ну тады трэба Варыянт. аранжевую камізэльку трэба. Уваходзіш. Аранжевую камізэльку спадарства. А парнаем берем який-нибудь веник, у кого нема вот это от пыльника, пылосмока, и заходим так. І пыль з И на поршню. кондуктора можно так, отойдите, поднимите ноги. Так само, как бы. Вот. Тут Ну, таксама трэба прыбраць. так что лайфхаки пишем спадарства, у кого какие шейды и коли ласка. Так, а цяпер гародня. Наша Гародня, любимая. любімая Тут одни гародня. городенцы. Мы сабраліся, калі. Ну, Мафія. Там сапраўдная містыка. Выглядае нават крыху страшна. Пакуль не даведаецеся, што гэта экскурсія. А ну-ка, что там Глядзіце, без як нас там праходзяць отбывается? экскурсії. Ну-ка. Гэта ноччу. О, У гародні. а я Ходзяць гэта людзі бачыла. ў чорных плашчах. Гэта ўжо некалькі год ладзяць такія экскурсіі ўвечары і для Так. турыстаў, і для Так, гарадзенцаў. так. А это кто, апельсиновый д'Артаньян? Кто? Чему на Золотый проездной человек. части? А, не на Где? проездной, все, У добре. гародні по праезнай частцы не ходзяць. А який він об'єкт показує? Чи він Це просто десь танчить? Танчыць.
Это за дадатковы 20 рублёў бонус да экскурсіі, танец экскурсавода? Што адбываецца? Мне Хтосьці падаецца, даплаціў. гарадзенцы заўсёды мелі файную фантазію і Так. штосьці файнае прыдумлялі. Вось гэта экскурсіі, дарэчы, хто быў, мне не напішыце, што ўдалося там. трапіць. Я таксама не І я была. вось нават трошкі і шкадую. Кажуць, Напішыце, Але мне патлумачце здаецца- хаця б для мяне, што там адбываецца. Здаецца, цяпер будзе больш ахвочых на такія экскурсіі. Ну, Сапраўды файна выглядае. Ну, на гэтым усё. Усё. Дзякуй, што Дзякуй паглядзелі. табе вялікі. Стаўце падабайкі, пішыце каментары, што яшчэ вы цікавага бачылі ў соцсетках беларускіх. І, канешне, падпісвайцеся на канал, калі гэта бяспечна. Ну все, трымай руку на пульсе. Ну што ж, Наста до нас яшчэ вернецца абавязкова. Ну а я нагадаю пытанне, якое цікавіць нас гэтую раніцу. Хто з вядомых беларусаў для вас маральны аўтарытэт і чаму? Ну, магчыма, гэта сучаснік, магчыма, гэта чалавек з гісторыі. Ну, вось, калі ласка, пішэце. Сябры, дарэчы, у вас ёсць вось такія маральныя аўтарытэты? Я пакуль што яшчэ не вызначылася з адным, у мяне ёсць спіс, але пакуль я яго захаваю пры сабе, не хочацца ты адразу У мяне раскрываць карты. хіба класная кіраўніца са школы. Вау! Клас. На гэтай прыгожа. пары успамінаю, што Вось- яна нам вось каму- талдычыла ўсе ўрокі. І Вось вы каму пашчасціла. Гаспадарства таксама абавязкова пішыце, ставце падабайкі, вось каментары, званочкі, дасылайце сэрцайкі, вось гэта вось усё. Донат. Калі ласка. Донат, конечно. Не Донат. забудьтеся подписаться, потому что каждая подписка просовывает наш YouTube. И наш белорусский YouTube становится только лепш. Ну так, гэта ж все-таки Яшчэ. найперш не тое, што вот нам пацешыць нейкае эго, гэта дапамагае ўласна Ютубу прасоўваць нашыя відэа, распаўсюджваць іх і дагруквацца да як мага большай колькасці нашых суайчыннікаў, суайчынніц. Ось, і каб мы все разам былі раніцай Больш добра з Белсатам. у выходныя, Абсалютна. больш добра. Абсалютна. Слухайте, забыла яшчэ пахваліцца. У гэтым годзе пра добрыя навіны. У гэтым годзе я сабрала невялікі ураджай. У мяне на маім галбцу выраслі памідоры. І таму я хачу... Дзе яны? Уже тут. Уже ням-ням. Ах ты А вось хітренькая. пра агароднікаў же ж яшчэ. Агароднікі, дарэчы, можа вы, як і я, зачакаліся рубрыкі нашай эксперткі у аграноміі Вольгі Вераменкі. Давайте паглядзім, што Вольга для нас падрыхтавала гэтым разам. Давай. Вітаю вас, шановныя сябры. Звычайна ў жніўні ўсе ўжо збіраюць таматы вёдрамі. Аднак зірніце на нашу цяпліцу. Тут жыццё толькі пачынаецца. Кусты актыўна квітнеюць і завязваюць першыя плады. Справа ў тым, што першапачаткова гэты парнічок прызначаўся для зеляніны. Але гаспадыня вырашыла пайсці на эксперымент і высадзіла памідоры пазней, каб атрымаць свежы ўраджай ужо ўвосень. План цікавы, але вельмі рызыкоўны. Паглядзіце на надвор'е. Канец лета прынёс зацяжныя дажджы, а розніца паміж дзённай гарачынёй і начным холадам стала проста крытычнай. Менавіта ў гэты час на паляванне выходзіць фітафтора. У народзе нездарма кажуць, прыйшоў жнівеньскі туман, з'еў памідоры. І сапраўды, пасля першых халодных туманоў неабароненыя кусты могуць згарэць за лічаныя дні. Як зберагчы маладыя расліны і падмануць надвор'е? Зямля тут сапраўды вельмі сухая. І на першы погляд здаецца, што расліны проста забыліся паліць. Але з пункту гледжання аграноміі такая сухасць у жніўні – гэта велізарны плюс. Фітафтора – гэта ніжэйшы грыб, біялогія якога цалкам залежыць ад вады. Яго споры здольныя перамяшчацца толькі ў кроплях вільгасці на лісці або пры кандэнсаце на сцянах цяпліцы. Паколькі зямлю тут не залівалі, паветра ўнутры застаецца сухім. Без вільгасці узбуджальнік хваробы проста фізічна не можа актывавацца і дабрацца да лісця. Нават у перыяд цвіцення паліў трэба строга дазаваць. Калі вільгасць раслінам ўсё ж спатрэбіцца, паліваць іх трэба выключна раніцай і толькі пад корань, каб вада не трапляла на лісце. За дзень верхні пласт глебы паспее высохнуць і вільготнасць паветра не павысіцца. Таксама важна правесці санітарную стрыжку. Калі расліна не мае абсалютнага прыроднага імунітэту, яго можна патрэніраваць. Для гэтага выкарыстоўваюць элізатары, рэчывы, якія імітуюць нападзенне ворага. Тамат думае, што яго атакуюць і экстрана запускае акісляльны стрэс. Пачынае выпрацоўваць уласныя антыбіотыкі, фітаэліксіны і патаўшчаць клеткавыя сценкі яшчэ да зараджэння. Што выкарыстаць? Прэпараты на аснове хітазану або саліцылавую кіслату, звычайны аспірын.
Яны папярэджваюць суседнія клеткі зачыніць вусцікі перад небяспекай. Выдатна працуе наш беларускі біяпрэпарат бактаген або папулярны фітаспарын на аснове сянной палачкі. А што наконт народных улюбёнцаў ёду і бору? Ці ёсць у іх сэнс? Аграномы кажуць адназначна так, але працуюць яны па-рознаму. Ёд – гэта магутны прыродны антысептык. Пры апырскванні ён літаральна выпальвае споры фітафторы, якія паспелі сесці на ліст, не даючы ім прарасці. А вось бор працуе як будаўнік. Ён умацоўвае эпідэрміс, верхнюю скуру лісціка, бор робіць клеткавую стенку настолькі трывалай і шчыльнай, што прысоскі фітафторы проста фізічна не могуць яе пракалоць. Да таго ж, бор стымулюе цвіценне і дапамагае таматам завязваць плады, нават у стрэсавае жнівеньскае надвор'е. Зрабіць такі коктейль здароўя вельмі проста. На звычайнае 10-літровае вядро вады нам спатрэбіцца ўсяго 2 грама борнай кіслаты. Туды ж капаем 15-20 кропель звычайнага ёду і дадаем наш біяпрэпарат. А каб уся гэтая карысць не замылася першай жа расой, дадайце ў раствор пару лыжак вадкага мыла ў якасці прыліпача. Апрацоўваем кусты па лісці раніцай, каб да начнога пахаладання яны паспелі высохнуць. Галоўная практычная парада для Беларусі. Усе гэтыя стымулятары трэба прымяняць прафілактычна. Пачынаць апрацоўку трэба ўжо ў чэрвені, ў ліпені і паўтараць кожныя 10-14 дзён. Асабліва перад зацяжнымі дажджамі. Калі фітафтора ўжо пранікла ўнутр, з'явіліся чорныя плямы, біялогія не справіцца. Спатрэбяцца моцныя хімічныя фунгіцыды. Таму дзейнічайце на выпярэджанне. І не бойцеся эксперыментаў. Багатага вам ураджаю, сачыце за сваімі градкамі і заставайцеся з раніцай з Белсатам. Да пабачэння. У нашай студыі, і у нас ужо ідзе тут цэлая размова. У нас у студыі псіхалагіня Вольга Велішка, і некалькі гадоў яна працуе з палітвязнямі, таксама з палітвязанкамі, іхнымі сем'ямі. У сваёй кнізе «Ад 2 до 15. Моя мама ў турме» Вольга паказала рэпрэсіі вачыма дзяцей. Цяпер яна рыхтуе кнігу «Нябачныя гісторыі жонак палітвязняў». Вольга, вітаем. Вітаем вас. Дабранак. Вольга, скажыце, калі ласка, чаму вы вырашылі аддзяліць вось гэтай гісторыі, гісторыю жонкі і гісторыю мужа палітвязня? Чаму вось спатрэбілася, адкуль з'явілася ўвогуле гэтая думка? А яшчэ чаго мы ж усё ж такі не бачым, калі мы кажам вось пра жанчыну як жонку героя? Чаго мы тут не заўважаем? Ну, мне падаецца, што мы заўважаем альбо хочам заўважаць героя і яго жонку. І вот за этой гісторыяй героі, гераізацыі мы крыху, а можа і не крыху, як грамадства, выбачайце, хварэем. Вот нам хочется бачыць герояў, пажадана, каб гэтыя героі мёртвыя былі. Самы добры герой – это мёртвы герой. А разам з ім мусіць ісці жонка, якая не просто пакутае, яна это все выносіць, яна такая вось моцная гераіня. І вот за этой моцным гэтым геройствам не толькі жонак палітвязняў, але і наогул жанчын беларускіх в шматлікіх пакаленнях ляжыць тое, што нас вучылі быць моцнымі, але нас мала вучылі таму, дзе пралягаюць мае асабістыя межы, дзе пралягае мая асабістая адказнасць, а дзе ёсць адказнасць грамадства. І вельмі грамадству лёгка і зручна скідваць адказнасць на герояў і гераінь. Вось, таму я думаю, што тут ляжыць вялікі пласт таго асэнсавання, якое нам асабліва пасля 2020 году прыйдзецца альбо захочацца асэнсаваць. Вось эта кніжка, она складаецца з чьи гісторыі? Это конкретные люди, они ананімна выступаюць, не ананімна? Вось як выглядае гэта? І першая кніжка і другая, яна складзеная з рэальных гісторый жывых людзей, жанчын, з якімі я працавала як псіхолог. Частка з іх напісаныя пад сапраўднымі імёнамі. Ну, напрыклад, Алесі Рак, Светланы Ціхановскай, нашай гарадзенкі Вольгі Івашынай. Але большая частка па зразумелых прычынах яны немізаваныя. Вот так. Там імя, конкретнага імя змененае, таму што так і гераіні пажадалі застацца ананімнымі. І я лічу, што это правільна, таму што
асабліва з дзецьмі правільна, таму што сёння, магчыма, хтосьці хоча выступаць пад сваім іменем, але пройдзе час, і, магчыма, тая уразлівасць, якая апісаная і вынесеная на грамадства, на грамадскую думку, на грамадскае абмеркаванне, чалавек можа пашкадаваць. Таму я абсалютна разумею свае гераіні і тое, што яны захацелі, каб іх імёны былі закрытыя. Ну і, напэўна ж, гэта і дапамагае самім гераіням больш шчыра расказваць. Это не гаворка пра жаданне падмануць, не падмануць, а папросту вось якраз пра тое, што адчуванне абароненасці ёсць, і таму, можна сказаць, больш. Да, абсалютна правільна. Калі ты гаворыш не ад свайго імя, канешне, той боль, праз які праходзіць в этом выпадку жонкі палітвязняў, канешне, ён больш раскрыты, ён больш апісаны і ён больш асэнсаваны. Але давайте ўсё ж таки адразу скажам, што вось праблема сем'яў палітвязняў, гэта тычыцца яна ўсё ж таки, не толькі жанчын, праўда? Бо і мужчыну яны ж таксама чакаюць сваіх жонак з-за кратаў, і гэта ўжо зусім іншая гісторыя. Але сёння фокус вашага даследавання, ён сканцэнтраваны на жанчынах. І вось якая розніца ёсць, на вашу думку, паміж гэтымі дзвюма катэгорыямі, калі можна так сказаць, мужчыны, якія чакаюць сваіх жанок з-за кратаў, і жонкі, якія чакаюць сваіх мужчын? Больш за ўсё ў сваім жыцці я б не хацела падзяляць людзей па катэгорыях. У нас, у беларусаў, на мой такі сціплы погляд, ёсць такая рыса характару зразумець, каму горш, а каму лягчэй, падзяліцца. Я абсалютна не, і я і раней не глядзела, до 20-го года не глядзела так на жыццё, і цяпер не гляджу. Тая кніжка, якая напісаная, яна ні в якім разе не ставіць мэтаю падзяліць, каму баліць больш. Палітвязням, якія прайшлі праз свае пакуты, свае выпрабаванні, альбо жонкам. То бок, это не пра тое, хто больш пацярпеў. Это не пра тое, хто быў больш гераічны, хто пакутаваў менш, альбо прайшоў вось там этот адрезак свайго невыбару, так ці іначай. Калі казаць пра жонак палітвязняў, чаму я сканцэнтравалася на іх? Таму што на сёння мы вельмі шмат ведаем пра мужчын палітвязняў. Досыць дасканала мы разумеем, як працуе пенітэнцыярная сістэма. Мы глядзім на турэмную сістэму праз мужчынскі досвед. І мы вельмі мала ведаем пра тое, пра што праходзяць сем'і. Таму што калі мужчыне яму прокурор запрасіў, а суддзя этым малатком стукнуў, з гэтым выракам, з этой лічбай нічога не скончваецца. Больш за тое, мужчына, ён праходзіць сваё выпрабаванне, досыць пакутлівае выпрабаванне, а жонка, яна праходзіць сваё. І гэтыя два трэйкі, калі яны спалучаюцца з выхадам мужа з турмы, вось тое, што б я хацела данесці, з выхадам мужа з турмы нічога не скончваецца. Всё толькі пачынаецца. Таму што сустракаюцца два суперзмененыя чалавекі. Жанчына змянілася пад сваімі абставінамі, мужчына змяніўся пад сваімі абставінамі. І не гледзячы на тыя гады, якія яны пражылі да зняволення разам, гэта два розных змяніўшыхся чалавека. Я паўтаруся, на мой погляд асабісты, выпрабаванні, якія сям'і выпадаюць пасля зняволення, яны больш мацнейшыя, чым тыя выпрабаванні, якія сям'я праходзіць падчас зняволення. Ольга, давайте яшчэ пасля вызвалення, это вельмі важна, сапраўды. Давайте трошки адкладзем яшчэ літаральна адно пытанне у часе зняволення. Таму што там таксама вельмі важна. Адна справа, калі пасадзілі твайго мужа, альбо жонку, калі пасадзілі мужа на 3 месяцы, іншая справа, калі на 15 гадоў. І вось гэты вырак, который нясе і сям'я, і жонка, і таксама дзеці,
якія там этапы адбываюцца псіхалагічныя, тому што вось гэты першы шок. Мы ведаем, як это адбываецца ў палітвязняў. Літаральна напярэдадні я чытаў пра самагубства, якое ўчыніў адзін з палітвязняў, пасля і ягонымі словамі апошнімі было пра тое, што он не можа ўявіць, што он 12 гадоў будзе без жонкі, без дзяцей і прапусціць іх цэлае жыццё. А як выглядае з гэтага боку кратаў, як вот жанчына, жонка, як праходзіць, якія ў яе этапы, вот шок, што далей адбываецца, у які момант, магчыма, прыходзіць альбо можа прыйсці разуменне, што я не павінна далей чакаць, трэба жыць далей, як это адбываецца, асабліва з гэтымі кашмарнымі жахлівымі тэрмінамі. Калі я пачынала працаваць з жонкамі палітвязняў, это было в той же перыяд, як і з дзецьмі. Гісторыі дзяцей пачала пісаць раней, і ўжо потым, як я дадумалася, што трэба запісваць, я пачала запісваць з 22-го года і з гісторыі жонак. Вот я з 22-го, і вот хутка тут кніга выйдзе. І ведаеце, я спачатку не дуже разумела сама, праз якія этапы яны праходзяць. Таму што, да, літаратура ёсць, але як жонкі мужоў, якія не вінаватыя праз гэта праходзяць, это абсалютна іншая, псіхіка, яна ўспрымае это па-іншаму. І ведаеце, яны, жонкі, даволі часта казалі так. Вот ён любіў гарбату чорную. Вот ён любіў тую кашулю. То бок яны адразу пачалі гаварыць пра мужоў, якія за кратамі в мінулым часе. І мне это вельмі нагадала той мой досвед працы в хоспісе, працы з бацькамі, якія страцілі дзяцей. І у мяне была такая как бы нестыковка. Чалавек як бы жывы, ён за кратам, але ён жывы. А жонкі пра яго гавораць як пра якога няма. Это каб менш болела, это... Это такая, на мой погляд, это такая оборона психики, якая наступае адразу. І это не толькі асабістая, как бы психалагічная оборона, это оборона, якая звязана з гістарычным кантэкстам. Таму што жанчына, яна вельмі хутка разумее, што дзеці, гаспадарка, фінансы, это вельмі хутка прыходзіць внутрь, але это усвядоміць цяжка. Яна разумее, што ёй прыйдзецца з гэтым сутыкнуцца. І яна как бы вот этими словами, яна гаворыць, все, мужа зараз няма, з кім можна было падзяляць так ці іначай вот этыя задачи, скажем так, по жыцці, да? Яго няма, а прыйдзецца яшчэ і яго задачи взять на сябе. І вот это першы такі момант, які гаворыць пра тое, што пачынаецца этап вот этого гаравання. І я, можа, шакуючую рэч скажу, але жонкам палітвязняў значна складаней, чым людзям, якія рэальна згубілі сваіх родных. То бок там психіка так это ўспрымае, окей, чалавек памёр, і все. Это незваротна. А тут ён как бы, яго і няма, ён типа памёр ці не памёр, але ён ёсць. І вот это вот хаджэнне паміж вот этими двумя внутри психікі, паміж вот этими двумя трэкамі, яно і складае вялікае напружванне. Вось. Ну, и это напружванне звязанае з чым? З тым, што калі в кніжке это прапісаны это этапы, я іх прапісала, гледзячы з майго бачання працы практыкі з жанчынамі. То бок першае, это калі муж трапляе в ізалятар часовага утрымання, і там шмат вялікай надзеі, там шок, там такі экстрэны стрэс жанчына праходзіць. Яна дуже спадзяваецца, і вот гэта надзея, гэты спадзеў, ён, калі мужчына не выходзіць, ён дуже апякае. Это вельмі вялікая траўматызацыя. Калі мужчына пераводзіць в СІЗА, эта надзея ўсё роўна яшчэ ідзе, там разберуцца, там будзе все нормально. Еще будет апелляция. Да. И вот этап в СІЗА – это этап для жанчын, калі яны напоўніцу раскрываюць усю сваю тую пяшчоту, усё сваё тое неадданае, можа там паміж сваркамі, а можа паміж там в жыцці
сям'і по-рознаму бывае. І вось яны вельмі імкнуцца там падтрымаць мужчыну. Хто круасанамі, хто печывам, хто сала соліць. То бок там вельмі шмат вот этой жаночай пяшчоты, клопату пра мужа. Ну і далей ідзе вот этот этап суда, і калі ёсць вот этот вот вырак, на той час большасць жанчын яны внутрі в сабе падрыхтаваныя, што окей, будзе вось такі тэрмін, і трэба будзе чакаць. І шокавасць вот этой лічбы, яна прыходзіць не адразу, яна прыходзіць праз год, праз два, што мне вот прыйдзецца 5 год, 10 год цянуць, жыць, не ведаю, які тут дзеяслоў падабраць, мне прыйдзецца жыць без мужа. І, канешне, жанчыны, яны прызвычаюцца і яны абапіраюцца, на мой вялікі жаль, як мне падаецца, на той досвед гістарычны, які мы бачылі, далёка хадзіць не трэба, 70 год таму назад, калі жанчыны былі і жнец, і кузнец, і на дудзе грэц, калі чакалі мужоў з вайны. Вольга, я ведаю, што прадмову да вашай кнігі, якая яшчэ не выйшла, пісалі яшчэ і мужчыны, так? То бок яны атрымалі матэрыял, прачыталі, напісалі прадмову, а як яны ставіліся? Што, можа быць, вы адкрыеце нейкія словы, як мужчыны ставіліся і ставяцца да гэтай вашай кнігі? Адзін з палітвязняў, мой сябар, які пісаў, гарадзенец, дарэчы, Мафія гарадзенская, які пісаў пра гэта, ён неяк так падсвяціў тое, што кнігу, якую я, другая кніга, якую я напісала, яна не для нас, беларусаў. Зразумець яе можа сабе дазволіць тая нацыя, якая менш траўматызаваная. Бок мы зараз знаходзімся, реально, мы зараз в самым пекле знаходзімся. Нам, канешне, тут трэба думаць, як в этом пекле існаваць, як в этом пекле нешта рабіць. Нам зараз не да асэнсавання. І тыя кніжкі, якія пішуцца, і тыя інтэрв'ю, якія гаворацца, тыя справы, якія робяцца. Да, это будуць аналізаваць. Тут я сціпла думаю, што не нам это рабіць, это не нашага розуму, не нашага бачання, мы не надта здольны это зрабіць. Это справа нашых дзяцей, нашых внукаў. Пахутчэй бы скончылася гэта пекла, канешне, перайшлі мы ўжо да стану рэфлексію, што, безумоўна, вельмі важна, і ў тым ліку, дзякуючы вашай кнізе, Вольга, дзякую вялікі. І за кнігу, і за размову, канешне, будзем. Чакаем, абавязкова трэба набыць, прачытаць кожнаму беларусу, беларускі і не толькі. У нас у студыі была псіхалагіня Вольга Вялічка, якая спрабуе вярнуць голас тым. Хай усе вось гэтыя, пра каго напісаныя ў кнігі жонкі, застануцца у добрай кандыцыі, не ведаю, як нават гэта, захаваюць сябе. Вольга, яшчэ раз дзякую за вашу працу. Ну а мы, сябры, заклікаем пісаць каментары пад нашай трансляцыі. Ставце, калі ласка, падабайкі, падпісвайцеся, калі яшчэ гэта не зрабілі. Гэтак вы дапамагаеце распаўсюджваць нашу праграму, распавядаць пра важныя, вось як гэтыя вартыя справы нашых герояў. Дзякуй, Вольга. На гэтым тыдні перастала біцца сэрца Александра Міленкевіча. Ягоны заўчасны дыход стаў моцным узрушэннем для многіх беларусаў. Палітык, грамадскі дзеяч, чалавек, з якім для цэлага пакалення быў звязаны вобраз іншай Беларусі. Праз некалькі хвілінаў у студыі будзе палітолог Артём Шрайбан, і разам з ім мы будзем гаварыць пра Міленкевіча, але не толькі. Больш пра нас саміх. Хто і чаму выбіраў такога палітыка, які запыт беларускага грамадства ён увасабляў, і што гэты выбар гаворыць пра Беларусь сёння. Давайце глядзець сюжэт. Сёння, 7:15 раніцы, адышоў у вечнасць Александр Міленкевіч. Гэтае слова, апублікаванае раніцу 11 жніўня сваякамі, паставілі балючую кропку ў амаль гадавым змаганні за жыццё аднаго з самых яскравых лідараў дэмакратычнай Беларусі. У веку 79 гадоў пасля цяжкой хваробы пайшоў з жыцця чалавек, які ў 2006 даў беларусам надзею на свабоду, а еўрапейскім лідарам веру ў іншую дэмакратычную Беларусь. Хлусілі, прымушалі, увесь час фальсіфікавалі, потым аб'явілі свае лічбы. Мы смеемся над
над гэтымі лічбамі. Амаль год беларускі палітык і навуковец змагаўся з наступствамі складанай аперацыі. Мінулую восенню хірургічнае ўмяшанне для выдалення тромба ў соннай артэрыі дало ускладненні. Развіўся ацёк мозгу. 3 тыдні Александр Міленкевіч правёў у рэанімацыі на мяжы жыцця і смерці. Перанёс некалькі цяжкіх інфекцыяў. Пачалося складанае і вельмі павольнае лячэнне. Хвароба паралізавала левую руку. Узніклі праблемы з нагамі. Для шмат каго ён назаўжды застанецца тым самым адзіным кандыдатам. У 2006 годзе спакойны, інтэлігентны, сапраўдны еўрапеец Міленкевіч здолеў аб'яднаць вакол сябе апазіцыю і кінуў выклік дыктатуры. ЦВК афіцыйна налічыла яму крыху больш за 6% галасоў, але людзі гэтаму не паверылі. Дякую вам! Дякую свабодзе! Рэальным вынікам сфальсіфікаваных выбараў сталася Валошкавая рэвалюцыя, намётавае мястэчка ў цэнтры Менску. За мужнасць падчас тых падзеяў Александр Міленкевіч атрымаў прэмію імя акадэміка Сахарова, адчыніўшы для дэмакратычнай Беларусі дзверы найвышэйшых кабінетаў еўрапейскай палітыкі. Ягоны паплечнік Алесь Лагвінец згадвае. Ягоная гэтая такая адкрытасць чалавечнасці, яна сапраўды растоплівала любы лёд, і ён доўгі час паказваў і беларусам, і нашим еўрапейскім партнерам, што Беларусь можа быць іншай, і што беларусы сапраўды яны еўрапейскі народ, што нашы карані, наша будучыня ў Еўропе. Ён шмат што дзеля гэтага зрабіў. Пабудаваўшы шмат якіх мастоў, маючы вялікую колькасць сяброў, ён карыстаўся велізарным аўтарытэтам, і гэта вельмі важна. То бок, вось такая пазітыўная чалавечая, такі пазітыўны чалавечы складнік Міленкевіча, ён, я думаю, шмат на каго станоўча паўплываў, і ягоная роля у найноўшай гісторыі Беларусі, яна вельмі значная. Міленкевіч быў не тыповым палітыкам, а найперш навукоўцам. Выхадзец з гарадзенскай інтэлігенцыі, прафесар фізікі, ён меў неймаверную сувязь з гісторыяй свайго краю. У першай палове 1990-х на пасадзе віцэ-кіраўніка горадні Міленкевіч адчайна ратаваў гістарычную спадчыну гораду і спрыяў адкрыццю беларускіх і польскіх школаў. Менавіта ён, яшчэ як малады даследнік, адшукаў у Воўчыне месца пахавання апошняга караля Рэчы Паспалітай Станіслава Аўгуста Панятоўскага. А ў 1996 годзе добраахвотна пайшоў у адстаўку на знак пратэсту супраць знішчэння дэмакратыі. У жніўні 2022 праз пагрозу рэпрэсіяў Міленкевіч быў вымушаны пакінуць Беларусь. У міграцыі ён стаўся дарадцам Святланы Ціханаўскай у пытаннях еўрапейскага выбару і разам з нобелеўскую лаўрэаткаю Святланай Алексіевіч заснаваў вольны беларускі універсітэт, каб рыхтаваць рэфарматараў для будучыні нашай бацькаўшчыны. Святлана Ціханаўская назвала яго чалавекам выключнай годнасці, светлай душы і светлага розуму, а палітык Франак Вячорка дадаў. Александр Міленкевіч гэта глыба, гэта палітык агульнаеўрапейскага маштабу. І калі б ён стаў прэзідэнтам Беларусі, мы б жылі зусім іншай краіне, вольнай, незалежнай, еўрапейскай, заможнай, і магло б усё скласціся зусім інакш. Ён умеў натхняць, паказваць шлях, ягонай мудрасці, вопыту нам будзе вельмі не хапаць. Сэрца Александра Міленкевіча спынілася ў Варшаве, там, дзе некалі працавалі ягоныя бацькі. Але душа, безумоўна, засталася ў Беларусі, у роднай горадні, Берасці і вёсцы Бершты. Дзе і калі адбудзецца развітанне з выбітным беларускім палітыкам, сваякі пакуль не паведамляюць. Ну что ж, палітолог Артём Шрайман з намі ў студыі. Артём, вітаем цябе. Добрая раніца. Ну, вот у нас тут уже гучала гарадзенская мафія і так далей. Вось Александр Міленкевіч, вядома ж, для гарадзенцаў быў знаёмы значна раней за 2006 год. Між тым, вось так, у нацыянальным маштабе ён для ўсяго беларускага народу, он, напэўна, стаў знаёмы, вядомы якраз у 2006 годзе. Ці сачыў ты тады як гомелец, ці памятаеш Міленкевіча 2006 года? Гэта была тая кампанія, падчас якой я ўключыўся ўвогуле ў сачэнне, так бы мовіць, за палітычным жыццём. Мне было 14 год.
і гэта быў той час, калі вось там маладзёнам, так бы мовіць, палітызаваўся прынамсі праз экран тады толькі пачынаючыхся, так бы мовіць, незалежных медыяў. Ну так, і таму Міленкевіч для мяне быў такой асобай, цяжка, дарэчы, дагэтуль казаць быў, з якога як бы я пачаў сачыць за апазіцыйнай палітыкай. Ён быў першым апазіцыйным лідарам, з якім як бы я асацыяваў сваё ўласнае непрыняццё, так бы мовіць, гэтага рэжыму. Ці азначае гэта, што он стаў, я выбачаюся, пэўным такім, ну, стандартам, ад якога было ўвогуле ўспрыманне іншых, на які так, гэта вельмі высокі стандарт. Будзем шчырыя. Мне здаецца, ні адзін апазіцыйны лідар у беларускай сучаснай гісторыі не выклікаў настолькі 100% пазітыўнага стаўлення ва ўсіх людзей у апазіцыйным руху. Так, мне здаецца, што найменшая колькасць канфліктаў, скандалаў, расчараванняў, звязаныя з Міленкевічам, ну, проста як бы увасабляе сабой годнасць. Гэта даволі рэдкая якасць для палітыкаў не толькі беларускіх, але і па ўсім свеце. І не толькі годнасць Міленкевіча, і цяпер шмат хто згадвае як вельмі еўрапейскага, інтэлігентнага, у нейкім сэнсе спакойнага палітыка. Але чамусьці у 2006 годзе беларусам гэтага не хапіла. Чамусьці ён не стаў палітыкам нумар адзін для беларусаў. Можа, вы можаце адказаць на гэтае пытанне? Разумею, што погляды тады 14-гадовага хлопчыка і цяпер з досведам розныя рэчы. Это не цяжкае пытанне. Па-першае, сам Міленкевіч пра гэта казаў не раз, што 2006 год гэта быў год піку сацыяльна-эканамічнай мадэлі Лукашенка. Гэта быў год найвышэйшай, так бы мовіць, дынамікі гэтай эканомікі. Лукашенка па незалежных апытаннях тады меў 10-55-60% рэйтынгу. Сам Міленкевіч прызнаваў, што гэта быў не год, калі апазіцыя магла перамагчы, нават калі б галасы лічылі шчыра. Натуральна, не набраў там свае 6%, а незалежныя апытанкі давалі яму амаль 20%, але гэта не 50+, не 20 год. І па-другое, ён свядома абраў, і гэта, дарэчы, таксама робіць яго выбітнымі, магчыма, амаль што адзіным палітыкам, нават дагэтуль у гісторыі Беларусі, які падчас электаральнай кампаніі абраў свядома не папулярную ідэю прыяднання да Еўрапейскага Саюзу. Яна папулярная ў нашым асяроддзі, яна не папулярная не была тады, ні сёння ў беларускім грамадстве, калі мы глядзім на сацыялогію. Палітыкі 20-го года, якія зараз амаль усе як бы падтрымліваюць гэтую ідэю, не падтрымлівалі яе, калі вылучаліся ў прэзідэнты ў 20-м годзе. Там быў і Крым грэчаскі, і Пуцін мудры, і так далей, так? Міленкевіч, не гледзячы на тое, што разумеючы пра тое, што гэта ідзе насуперак, магчыма, перакананням большасці, ён лічыў гэта сваёй місіяй, гэтую ідэю як бы еўрапейскай інтэграцыі, еўрапейскай будучыні Беларусі ісці з ёй на сцягу. І гэта таксама заслуговвае павагі. Між тым, акрамя якасцяў, безумоўна, вельмі важных, як еўрапейскі выбар, прынцыповая беларушчына, якія, магчыма, там не знаходзілі водгуку большасці, магчыма, у беларусаў, магчыма, сталі больш актуальнай сёння нейкія ягонай якасці, вось як палітыка, як дзеяча, і магчыма, можна вылучыць тыя якасці, которые і тады былі важныя для большасці, і которые не страцілі актуальнасці сёння. Так, дакладна. Беларускае грамадства як тады, так і сёння, мне здаецца, не прымае радыкалізм ва ўсіх яго праяўленнях, і нехта называе гэта памяркоўнасцю, стрыманасцю, але гэта тая якасць, якая універсальна як бы для тых лідараў, якія хочуць атрымоўваць большасць падтрымкі. Міленкевіч тады быў таксама ўсабленнем вось гэтай стрыманасці у палітыцы, ветлівасці да сваіх апанентаў. Ну, як жа вось гэты міф, што моцная рука павінна быць? Сільны лідар. Гэта сапраўды міф з гадоў, магчыма, 90-х, калі сапраўды такі запыт быў, а ўсё пасля гэтага, усе пытанні незалежныя, асабліва апошнія 10 год паказваюць даволі, так бы мовіць, адзінагалосна, што беларусы хочуць іншага стаўлення да сябе з кіраўніцтва, больш паважлівага, менавіта больш такога ветлівага, якім быў Міленкевіч. І
адыходу ад той патэрналісцкай ролі дзяржавы, якую высабляе сябе Лукашенко. І менавіта на тым, як бы і трымалася перамога дэмакратычных сіл у 2020 годзе, што яны прапанавалі поўны антаганізм, так бы мовіць, поўны антыпод Лукашэнку з усіх як бы магчымых пазіцый, з узросту, з гендеру і гэтак далей, так, але і па стылю, так. Але пачынальнікам гэтага стылю ў беларускай палітыцы, мне здаецца, мы можам лічыць, прынамсі, у гэтым стагоддзі Міленкевіча. Мог быць яшчэ, напэўна, Геннадзь Карпенка, калі паспеў. Так, это правда. Слухайте, мы будем перыядычна показваць на нашым экране, на ваших экранах таксама з'явяцца графікі, і хацелася бы з вами гэта абмеркаваць. І вось цікава, што дэмакратычны тып кіравання у беларусаў, ён заўсёды з года ў год усё павялічваюць, то бок запыт на гэта у людзей. Наадварот, вось гэты вайсковы тып кіравання, ён заўсёды змяншаўся, то бок не патрэбна гэта сильная, моцная рука. Але затое патрэбна экспертнае меркаванне. Вот у нас была зараз графіка перад гэтым, а цяпер мы ўжо паказваем наступны. Вот экспертнае меркаванне, там 40% показана. Это, каб для наших гледачоў патлумачыць, это значыць, вот настолькі людзей больш выказвалася за, чым выказвалася супраць. Вось мы бачым толькі вайсковае кіраванне, гэта наадварот, са знакам мінус, беларусы абсалютна, атрымліваецца, не прымаюць. Пра што сведчыць вось гэтыя беларускі настрой адлюстраваныя тут? Таксама сацыолагі пра гэта кажуць дзесяцігоддзямі, што беларусы вельмі шануюць кіраўнічы опыт, так, і гэта тычыцца, я думаю, гэта тое, за што прыхільнікі Лукашэнкі таксама цэняць яго, што ён самы вопытны, так, палітык, але і тое, што шукаюць і прыхільнікі пераменаў у сваіх лідарах. Это і за тое, за што не любяць праціўнікі Лукашэнкі яго. Так. Кожны любіць, як бы, кожны выбірае, як бы, тую частку персоны, асобы, якая не пасуе ягоным уяўленнем пра добрае і прыгожае. Але з Лукашэнкам, як і з ягонымі апанентамі, мы бачылі гэта па 20-м годзе, напрыклад, самымі папулярнымі лідарамі, і адразу запалілі гэта, як бы мовіць, вельмі новая якасць пратэста і новую якасць дэмакратычнага руху, менавіта лідары з не тыповым для апазіцыі вельмі доўгім кіраўнічым досведам. Цыпкал і Бабарыка, так, гэта было, так бы мовіць, пачатак гэтай пратэснай хвалі. Ужо потым людзі галасавалі па прынцыпе мы галасуем за Ціхановскую як бы анты-Лукашенка. Мы памятаем нават гэтыя апытанкі, дзе быў ліхтарны слуп, і Лукашенко, за кого вы галасуеце, нават слуп выйграваў. Але важна сказаць, што калі людзей апытвалі нават пасля таго, як Бабарыку і Цыпкалу, Ціхановскага знялі з кампаніі, Чэтэм Хаус праводзіў апытанні па рэйтынгу да, мне здаецца, пачатку 21-го году, і там Бабарыка ўжо паўгады седзячы у турме, ўсё адно быў на першым месцы, на першай пазіцыі, таму што людзі любяць і цэняць кіраўнічы досвед. Я думаю, гэта таксама было даволі моцным бокам Міленкевіча ў ягоныя часы, таму што ён ўсё ж такі быў намеснікам кіраўніка Градзеншчыны. Гэта тое, што калі ты лідар апазіцыі, ты не можаш толькі на каштоўнасцях пераконваць як бы шырокі электарат. Таму што гэта можа пераканаць як бы невялічкую частку тваіх ідэалагічных прыхільнікаў, але іншым людзям менш палітызаваным ты мусіш паказаць, што ты чагосьці дамогся ў гэтым жыцці. Вось пра гэтых іншых людзей менш палітызаваных хочацца паразмаўляць. Вось ёсць такая у нас у беларусаў звычка дзяліць людзей умоўна на тых, хто за Лукашэнку і на тых, хто за дэмакратычныя сілы. Але ж гэта, сапраўды не так, таму што ёсць дзесьці пасярэдзіне гэтага людзі, якіх там называюць... Самая вялікая, якія называюцца большасць. Які называюць так большасць. Мы нават, як іх называюць, пазбіралі нейтралы, нявызначаныя, балота, а ёсць яшчэ акрэсленне такое, як назіральнікі. Хто ж гэтыя назіральнікі? Так, назіральнікі гэта хутчэй пра іх ступень палітызацыі, і сёння іх можна называць назіральнікамі, як большасць беларускага грамадства, мне здаецца, але там у 20-м годзе большая частка з іх, прынамсі па тых пытаннях, якія былі, падтрымалі пратэсных кандыдатаў. Таму палітычныя погляды, актыўнасць пазіцыі гэтых людзей, яны флюідныя, і яны залежаць ад часу, ад перыяду гісторыі Беларусі. І, напрыклад, 20 год таму, калі Міленкевіч улучаўся ў прэзідэнты, большасць гэтых людзей пасіўна альбо актыўна, альбо неяк падтрымлівалі Лукашэнку, таму што ён увасабляў дабрабыт, які нарастаў амаль дзесяцігоддзя перад гэтым.
Але ў 2020 годзе наадварот амаль усе яны прылінулі, так бы мовіць, да пратэзнага руху. Што адбываецца пасля гэтага, мы не ведаем дакладна, таму што апытанкі ўжо па рэйтынгах палітыкаў па аб'ектыўных прычынах немагчыма праводзіць у такім клімаце. Так, ты не можаш разлічваць, што людзі шчыра будуць адказваць, сацыёлагі не задаюць гэтых пытанняў. Але гэтыя людзі, гэта тая, так мовіць, нейтралы, у Амерыцы іх называюць independents, так, яны гэта асноўны прызн у кожнай электаральнай кампаніі. Бо калі ты змагаешься за сваіх прыхільнікаў, усё ж за што табе трэба змагацца, за тое, каб яны прыйшлі на выбарчыя мабілізацыі. Мабілізацыя. Гэта таксама важна, і гэта тое, на чым, напрыклад, Трамп выйграў свае выбары, але гэта не ўсё, не весь як бы рэцэпт перамогі. Рэцэпт перамогі складаецца з таксама продажу нечага прывабнага на той момант вось гэтай медыяннай групе, якая можа не мае вельмі глыбокіх ідэалагічных перакананняў, але прагматычна глядзіць на тое, што той ці іншы палітык можа ім даць зараз. Добра, і вось менавіта што можа даць? Таму што калі ёсць сацыялагічнае пытанне, то прасцей скласці вось такое ўражанне, да чаго людзі гарнуцца і так далей. Але ў сённяшняй сітуацыі, калі сацыялагічнае пытанне не працуюць, як павінны працаваць, ці можам мы ўвогуле разважаць пра тое, што можа мабілізаваць вось гэтых назіральнікаў, не будзем называць балота, нейтралаў, незалежных выбарцаў, што павінен прапанаваць? Это заробак, это бяспека, што гэта павінна? Ну, тое, што ты пералічыў, так, гэта, па-першае, зараз бяспека, гэта на тле просто на фоне вайны ва ўкраіне апошнія гады людзі адназначна адказваюць нават у тых пытаннях, якія праводзяцца, што мір і адсутнасць вайны гэта для іх галоўная каштоўнасць. І тут трэба прызнаваць тое, што Лукашенка апынуўся больш паспяховым для часткі беларускага грамадства ў сэнсе продажу вобразу таго, што это ён забяспечвае гэты мір у Беларусі, і пакуль Беларусь не паўнавартасны ўдзельнік вайны. І калі б апазіцыя ў будучым там змагла наадварот, як бы намаляваць вобраз сябе як людзей, якія трымаюць Беларусь ад вайны, а Лукашенку як чалавека, які ці ягоных там, я не ведаю, палітычных спадкаемцаў, так, як тых, хто заводзіць Беларусь у вайну, гэта было б вялікай заяўкай на поспех сярод нейтралаў. Другое, дакладна, гэта дабрабыт, так, і 2020 год менавіта таму і выбухнуў так, бо яму папярэднічала амаль дзесяцігоддзе эканамічнай стагнацыі, крызісы, якія выліваліся ў эканамічныя пратэсты, памятаем недармаедаў, так, эканамічныя пратэсты прадпрымальнікаў, і гэта нельга 2020 год сводзіць да ковіду і бабарыкі, які вылучыўся Ціхановскага. 2020 год як бы марынаваўся дзесяцігоддзе менавіта на тым, што дзесяцігоддзе вось гэтыя самыя нейтралы, гэтая самая там серадзінная частка, медыянная частка беларускага грамадства не адчувала эканамічнага росквіту, эканамічнага дабрабыту. І так, зараз мы па меры таго, як вайна будзе ў людзей, а будзем спадзявацца, што гэта так будзе адыходзіць на перыферыю іх інфармацыйнай, так бы мовіць, дыеты, у карцінку вяртаюцца эканамічныя пытанні. І тут тое, што ў Беларусі зараз адбываецца як бы стагнацыя эканомікі, расійскі рынок таксама перажывае заняпад, гэта як і ў 15-16 годзе, калі Лукашенка з гэтым сутыкнуўся, тады, калі таксама гэты мірны кансэнсус пачаў паціху разыходзіцца, калі людзі пабачылі, што вайна ва ўкраіне суцішваецца, а дэвальвацыі вяртаюцца ў жыццё. І Лукашенка сутыкнуўся з гэтым у 16 годзе. Першы раз, калі НСП, беларуская астралагічная незалежная кантора, зафіксавала у яго рэйтынг амаль 20%. У 16 годзе гэта першы раз адбылося. І зараз мы, мне здаецца, можам выйсці на такую ж траекторыю, калі вайна як фактор нестабільнасці. Так. Фактор, які трымае страхі на першым месцы, ён сыходзіць, эканоміка выходзіць на першае месца, і вось тут нейтралы пачынаюць задавацца пытаннем, а ці гэта тая ўлада, якая яе забяспечвае. Мы пакуль не ў гэтай кропцы, проста мы зараз назіраем, як, так бы мовіць, складнікі гэтага паціху вяртаюцца ў жыццё Беларусь. Артём, хто, якая персона магла б змабілізаваць вось гэтых назіральнікаў да зменаў? Якімі персона вы можете назваць Я, магчыма, расчарую як бы рэдактараў ютуба-бложак Белсату, але я ўсё ж такі разважаю над гэтым не з пункту гледжання персона, з пункту гледжання абставін. Калі абставіны складваюцца, персоны знаходзяцца. І банкір з нулевым вопытам у палітыцы і з вельмі такім непалітычным высокім голасам, ці, як бы мовіць, дамахазяйка, якая ніколі не была ў палітыцы,
раптам становятся народнымі героямі і кумірамі, так? І таму я не магу сказаць, што персона тут на першым месцы. Але калі мы кажам пра якасці, на якія ёсць запыт, і пра тое, што мы ўжо казалі, мне здаецца, што наўрад ці гэта будзе радыкалізм, наўрад ці гэта будзе рэплікацыя лукашэнкаўскага стылю, то бок чалавек мусіць быць, па-першае, стрыманым, а па-другое, з павагай ставіцца да людзей. Вось гэтыя две якасці, калі яны накладаюцца на адчуванне крызісу, яны мабілізуюць людзей проста па прынцыпе таго, што нам патрэбен антыпод ад статус-кво. Караценька, на 5 секунд пытанне, мы развітваемся. Латушка, ён радыкальны альбо дастаткова не радыкальны, тому што чалавек мае досвед і кіравання. Для якой аўдыторыі? На 5 секунд немагчыма адказаць на гэтае пытанне, але я думаю, што Латушка як палітык даволі гнуткі. І калі вы паглядзіце, што ён казаў у 2020 годзе, што ён кажа зараз, ён даволі добра асэнсоўвае, хто яго мэтавая аўдыторыя. Зараз ягоная мэтавая аўдыторыя гэта не нейтралы. Ён не апелюе да іх. Ён апелюе да даволі заражанага палітызаванага ядра збольшага ў эміграцыі. А таму прастора для размоваў будучых. Артём у нас застаецца, і цябе адразу загадзя і запрашаем да нас на Белсад. Бесконцую. Ёсць што абмеркаваць. Бесконцую колькасць разоў. Дзякую табе за сёння, за тое, што прыйшоў. Я нагадаю, што з намі быў Артём Шрайбман, палітолог. Ну, а цяпер спадарства хвіліна ўшанавання памяці Александра Міленкевіча, чалавека, які шмат гадоў набліжаў беларусам свой, і не толькі свой, а многіх з нас вобраз іншай Беларусі. Нармальнай, здаровай, дэмакратычнай, еўрапейскай, беларускай. І я веру ў тое, што гэта адбудзецца, што спадар Міленкевіч наблізіў увасабленне гэтай Беларусі да рэальнасці. Бывай шэфе, як казалі ў нас гарадзенцаў. Дякую вам за падтрымку. Жыве Беларусь! Ну што ж, мінула ўжо 10 на гадзінніку вежы Гарадзенскага фарна касцёла. Гадзіннік, который працуе сёння дзякуючы Александру Міленкевічу. Таксама 10 гадзіна па ўсёй Беларусі. Нагадаем пытанне дня. Хто з вядомых беларусаў для вас маральны аўтарытэт? Чаму? Калі ласка, пішэце ў каментарах. Ну что, Насточка, писали что-нибудь в комментариях? Писали, конечно, Давай, писали. делись. И ведаете что? Нават не паўтараліся. А ну-ка. Так. Ніна Багінская, аўтарытэт, бо тут адразу годнасць, паслядоўнасць, беларускасць. Годнасць, паслядоўнасць, беларускасць. Гучыць як для татуіроўкі эскіз. Но чакаем новыя сапраўды. татуіроўкі. Добра. Сапраўдны маральны аўтарытэт гэта той, хто можа сапсаваць вам свята адным асуджальным уздыхам у куце пакою. О боже, это з тых маральных аўтарытэтаў, каго не запрашаюць на свята на всякі выпадак. Ну хіба. Цікава. Такі каментар. Моральный авторитет Зельцер. Он единственный из белорусов за 30 лет, кто с оружием в руках останавливал вооруженных бандитов. Ну, дзеля справедливости не только и он, але, конечно, светлая память ему. Это, конечно, все мы памятаем эту историю. Со знакомитых. Моральные лидеры то два Миколы. Статкевич, Аўтухович. Шляхтичи. Шляхтиц. Ну вот, калі ласка, да. Але ёсць беларусікі. Ёсць у нас аўтарытэты, а ёсць яшчэ напісалі, можа, што-нибудь цікавае. Давай, і вы пішыце, не спыняйцеся. Настачка? Пішуць так. Нам пашчасціла жыць у часы, калі шмат аўтарытэтных асобаў сярод беларусаў, але перш за ўсё трэба быць аўтарытэтам адно для аднога. Абсолютно. О, згаджуся. А таксама аўтарытэтам для сваіх дзяцей. Вось я як бацька гэта буду паўтараць мільён разоў. Спадарства, будьце аўтарытэтамі для вашых дзяцей. Ну што, А Настачка? яшчэ, ведаеце, пісалі пра Мікіту Мелказёрова. Я думаю, таксама ён мог бы быць для кагосьці аўтарытэтам. І ёсць. І ён быў якраз такі адзін з майго топа.
Напередадні якраз мусила сповниться 38 гадоў Мікіце. Памятаем. Памятаем, светлая память нашему цудоўнаму А ты вырашила, Анастасия, кто твой авторитет? Нет, дайте мне Еще сейчас нет? подумать. Насточка, ты збирай комментарии, вы пишите, каб Насточка могла прийти и поделиться, что ж вы там такое цікавое написали. Дякуй, Наста. Сябры, давайте по трансляции пишем комментарии, подписываемся, ставим подобайки, просовываем. Так хочется повторить. Давайте белорусить разом. Белорусить разом. Давайте, ну что, а теперь у Белсаце, у раніцы з Белсатам зноўку самая хуткая беларуская, гэта, вядома ж, Крысціна Цімановская. Дарэчы, на тыдні яна взяла ўдзел якраз у паўфінале еўрапейскага чэмпіянату, і хоць у фінал не выйшла, але показала вельмі годны вынік, і мы, Крысціна, заўсёды за цябе заўзелі і працягваем заўзець. И бегаем разом. Побегли? І побегли. Вітаю ў раніцы з Белсатам. Гэта рубрика «Бяжы як Цімановская». І сёння я пакажу, як правільна трымаць корпус, каб бегчы лягчэй і не марнаваць сілы. Калі падчас бегу вашае тулава хістаецца і перакручваецца, вашыя сілы і ваша энергія марнуюцца на тое, каб стабілізаваць корпус. Замест руху наперад цела гойдаецца з боку ў бок. А калі вы адхіляецеся назад, нагам даводзіцца нібы цягнуць вас за сабой. У выніку вы хутчэй стамляецеся, губляеце тэмп і раўнавагу. Вам трэба стабільны корпус, трывалая апора. Тады ногі працуюць эфектыўна. Планка – простае практыкаванне, але ўмацоўвае ўсё цела. Абапрыцеся на предплечье и пальцы ног. Трымайте тело ровно. От головы до пят одна прямая линия. Не поднимайте таз и не проваливайте поясницу. Затрымайтесь на 20-30 секунд. А теперь паспрабуем захоўваць гэтую раўнавагу не толькі ў статыцы, але ў руху. Лягаем на спину, руки поднятые вверх, а ноги согнутые под прямым вуглом. Повольно опускайте супрацьлеглую руку и ногу. Раз, два, три, четыре. Сачыце, каб корпус заставаўся нерухомым. Калі паясніца адрываецца ад падлогі, зрабіце махі карацейшымі. Тут важны кантроль. Гэта практыкаванне вучыць цела захоўваць раўнавагу, пакуль рукі і ногі працуюць. Менавіта гэта патрэбна нам падчас бегу. А цяпер перенясем гэты кантроль у бег. Пачынайце павольна бегчы на месцы, жывот злёгку напружаны, спіна роўная, плечы апушчаныя і вольныя. Рукі рухаюцца ўздоўж цела, наперад і назад. Корпус трымаецца роўна, ногі працуюць рытмічна. Так правільна. А вось так няправільна. Калі рукі разлятаюцца ў бакі, яны цягнуць за сабой плечы, і корпус пачынае круціцца. Вы губляеце раўнавагу і з ёю сілы. Не заціскайце цела і не затрымлівайце дыханне. Вам патрэбная трываласць, але без скаванасці. Уявіце спружыну. Яна трымае форму, але застаецца рухомай. А цяпер фішка для прасунутых. Лёгкі нахіл наперад. Толькі не згінайцеся ў пасе. Правільна, калі ўсё цела крыху нахіляецца наперад і ад пятак да макаўкі ўтвараецца прамая лінія. Нібы вас злёгку цягне наперад нябачная нітка. І пачынаем бег. Так вага цела сама дапамагае рухацца наперад, а вам не трэба цягнуць сябе кожным крокам. Ногі толькі падхопліваюць рух. Мацуйце корпус і сачыце, каб цела не хісталася. І адразу адчуеце, што бежыцца і легчэй, і хутчэй. Я, Крысціна Цімановская, сустрэнемся ў раніцы з Белсатам. У нашай студыі ўжо Яраслаў Кот, прадстаўнік беларускай геймдэйскай супольнасці, спецыяліст у гульнёвай індустрыі. Вітаем вас. Прывітанне, Яраслаў. Прывітанне. Ну што ж, адразу можа разберемся з тэрмінамі. Вось геймінг – гэта гуляць, а геймдэйв – гэта ствараць гульні, так? Ну, геймінг, мы больш пра гэта размаўляем, калі размаўляем пра індустрыю. Кампанія, геймінг больш тэрмін, які мы влаштоўваем, калі гэта пра кампанію такую больш азартнымі гульнямі. Вось, а геймдэйв гэта... А геймдэйв, яна больш з відэагульнямі, якія больш інтэртэймент, развага, там, арт.
А калі гаварыць пра беларускі геймдэйв, то пасля 2020 года яшчэ можна дадаваць эміграцыя, тому што збольшага... In exile вы пішете. In exile, можна сказаць, тому што практычна весь выехаў. Засталося штосьці ў Беларусі? Ну, засталося. Праблема ў тым, што і не ўсім даюць выязджаць, таму што ПВТ, ён наш не вельмі хацеў, каб выязджалі, і яны прынялі заканадаўства, пры якім не так лёгка сысці. І многія залишылі свае кампаніі як такія мёртвыя душы. Так. І яны іх утрымваюць, каб яны так сыходзілі на ні. І вось, но ёсць тыя, хто працуе яшчэ і працуе на Расію, і вось, так што там же вот і захапілі частку варгеймінгу таксама, дзе яна працуе. Ну так, да гэта можа яшчэ вернемся, але адукацыя. Адукацыя. Мяне вось вельмі хвалюе гэта пытанне. Я вось, хлопчыкі, вы між сабой вот это гейм-дэйв, гэта ўсё вельмі цікава, але мне цікава, што у гэтым ж годзе запускае ЕГУ новы набор на... Стойце, я гэта мушу нават прачытаць. Game Creation. Вось. Ну, напрыклад, я прачытала, што ў ЕГУ ёсць набор. Файна. Я люблю гульні, я пайду зарабляць грошы. Што там, чаму будуць вучыць? Што ўвогуле такая вось, ну, давайте простымі словамі. Для мяне, для дзяўчынак, для звычайных беларусаў. Стваральнікі гульняў. Перш за ўсё, як даследчык і навуковец, я скажу, што самая развіваючая дзейнасць у свеце – гэта ствараць гульні. Можа не гуляць, не ва все, а ствараць іх, таму што мы разумеем, калі працуем над імі, сувязь паміж рознымі з'яўленнямі, паміж рознымі механікамі. І гэта больш такая складаная сістэма. І у гэтай спецыяльнасці упор больш на гуманітарны напрамак і такі мастацкі. І у нас, мы яшчэ працуем над напрамкам больш тэхналагічным, тому што там была вось IT-кампетэнцыя, таксама школа была адчынена пры ЕГУ, і яны таксама удзельнічаюць у нашых геймджэмах, хакатонах гульнёвых і розных мерапрыемствах. Так што каму праграмаваць ёсць. Але больш чалавечна, это што, дызайн, мысленне, так, наратыў, шмат чаго там таксама будуць і невялічкія тэхнічкі, як выкарыстоўваць нейкія інструменты, якія даступныя, там будзе якась база тэхналагічна, але больш упор на гуманітарныя, як дызайн, даследаванне, там, гільм, культура, каб гульні былі творчыя. Так вось, давайте уявім, вось не ведаю, у якім свеце, але я пайшла вучыцца ў ЕГУ на вось гэты самы напрамак маляваць гульні, займацца дызайнам гэтых, так? А як бы, вось я скончыла, атрымала дыплом, як будзе выглядаць мой звычайны працоўны дзень? Колькі я буду зарабляць грошай, можаце мне сказаць? Пасля... Ну, тут залежыць ад спецыяльнасці, но грошы у гульнёвай індустрыі, ну, тут гэта яна атрымваюць грошы ў Еўропе, гэта як іншая любая праца, нармальна аплачваецца і не хапае добрых спецыялістаў. Добра яшчэ з гульнямі, што можна заўсёды атрымаць нешта. Гэта як кінаіндустрыя, як іншая. Можна атрымаць грошы і ад дзяржавы, адкуль пад творчую якусь гульню, ці можна рабіць самому нешта і прадаць. Гэта так жа і працуе. Гэта дае вам мажлівасць працаваць і ў студыях, і ў кампаніях вялікіх, так і сваю стварыць. І нават многія, хто працуе ў вялікіх кампаніях, яны яшчэ нейкія маленькія гульні асабіста робяць для сябе, як творчасць такую незалежную. І гэта новая медыя. Такога ахопу немає ні у якого медіа. Вось хлопець, які зрабіў гульню, вось пра вторгнення адзін Юан Амон, у яго там десяткі тысяч карыстальнікаў, і яны заходзяць, і ён больш можа ім данесці, калі праз маленькі ролик. І яно існуе, і ў яго гуляюць. І зараз у новы час гэта медыа будучыня. Еще на момент вернемся до курсу у ЕГУ. Там прием онлайн-заявок до 23 жнівня протягнуто. Можна подаваться. Між тим, что будут вывучать? Это коли дизайнер, это некие графічныя праграмы, ці гэта будзе все-таки на нейкіх рукавіках, это 3D-графіка, ці гэта праграмаванне, куды, у які кірунак это будзе? База будет маленькая
ва ўсім, але дызайн у гульнёвай індустрыі распрацоўкі гульняў ёсць такі напрамак, унікальная функцыя, унікальная рыса гульняў — гэта геймплей. Гэта механікі і працэсы інтэракцыі. Так можна сфармуляваць. І вось працаваць над імі, як арганізаваць харэаграфію досведу гульца, яго вось гэта яго жыццё ў гульне, гэта ўсё, гэта дызайн таксама. І вось гэта інтэракцыі, гэта ўсё патрэбна, гэта таксама будуць навучаць, потому што вялікая колькасць зараз і жанраў гульняў, і настольныя таксама могуць вывучаць. Вось зараз мы ў гэтым годзе таксама стварылі, мінулого года стварылі гульню пра Вялікае княства літоўскае з палякамі, літоўцамі, украінцамі і я беларус, так, быў там дызайнер адзін з 4 там асноўных распрацоўшчыкаў, і мы стварылі настольную ролевую гульню пра Вялікае княства літоўскае. Ну, гэта ж вельмі файна. Са студэнтамі настаўнікі можуць гуляць і з імі разглядаць знутры гістарычныя моманты Вялікага княства літоўскага. І гэта гульня лічылася беларускай? Яна інтэрнацыянальна, як і Вялікае княства літоўскае. Добра. Дыпламатыя тут. А ўсё ж такі, што датычна беларускіх гульняў, мы ведаем, што вы даследуеце гэту тэму, вы ў ёй вельмі добра ёй валодаеце, хакатоны і гэтак далей. Як, вось калі такі міжнародны склад стваральнікаў пры гульні, але, напрыклад, самы ідэйны чалавек, які прыдумаў ідэю гэтай гульні, ён з'яўляецца беларусам. Гуля аўтаматычна з'яўляецца беларускай. Якім чынам гэта вы выяўляеце, як ёсць сегрэгацыя? Ну, калі мы даследаванні робім для статыстыкі Еўрапейскай федэрацыі распрацоўшчыкаў гульняў, з якой мы яшчэ, яны з какой-то павагі, чамусь яны яшчэ трымаюць нас як краіну, і мы яшчэ дакладаем ім сваю статыстыку, і нават намінаваць можам некія міжнародныя конкурсы беларускія гульні, дзе б яны не распрацоўвались па-за Беларусю. Гэта такая мажлівасць, дзякую ім за гэта. Калі мы робім даследаванне, то есть некалькі крытэрыяў і некалькі катэгорыяў. Першае, гэта так названы карані з Беларусі, гэта калі студыя была ў Беларусі калісь і пераехала. Ці калі беларусы ўласнікі, засноўнікі студыі. Ну, тады мы глядзім на гэта. Но яшчэ ёсць, калі знаходзіцца ў Беларусі. Шкада, мы гэта маніторым, іх не можам намінаваць, таму што калі щось выйграюць, гэта будзе спонсорства дыктатуры. Но мы маніторым, каб таксама ведаць пра гэта. І можа быць яшчэ, што значная колькасць працаўнікоў знаходзіцца ў Беларусі. Ну, гэта таксама ўжо такая шэрая тэма, і з ёй мы таксама імкнемся працаваць вельмі цяжка з ёй працаваць, таму што таксама у нас не мае жадання падтрымаць дыктатуру. Но тыя, хто працуе з Беларусі, ну, шкада, можа, добрае для мастакоў гэта штось, палітыка гэта паза, ну, яны спансуюць дзяржаву, таму што падаткі плачуюць, таму... Мы згадывалі Вялікае княства літоўскае, унікальная шматнацыянальная дзяржава, якая як коўдра кожны цягне на сябе, і яе хапае для того, каб ганарыцца ўсім. Ці з гульнямі ўвогуле падобная сітуацыя, улічваючы, што сапраўды вялікія гульні распрацоўваюцца інтэрнацыянальнымі калектывамі вельмі часта, у розных краінах і так далей. І тут кожны, в прынцыпе, можа цягнуць на сябе, што і тут беларусы прыклаліся, і тут. Чым нам ёсць сёння ганарыцца, вось так вот сходу такія вот топавыя? Ну, все ведаюць, што адна з самых вялікіх гульняў у свеце, самая вялікая гульня ў свеце, гэта World of Tanks. І яе стварылі беларусы, і многа хто з іх, ну, там все былі беларусы. І Віктор Кіслы, ён у 97-й школе навучаўся, в маём раёне Мінска. Там нават купалінка ёсць, матыў, мелодыя. Там і беларуская мова ёсць, заўсёды была. І зараз вось у гэтым годзе нават новую гульню яны выпусцілі, назва Heroes, там ужо персонажы ёсць, і у іх таксама мажлівасць там узроўні палучаць. І мы гэту намінавалі, яна в лонг-лісце зараз Central European Games Awards. Ну, fingers crossed, будзем скрыжаваць пальцы, каб яна прайшла ў шорт-лісты фіналістамі. У нас в гэтым годзе две нашы вельмі добрыя гульні прайшлі вось в лонг-ліст, полуфінал, будзем
чакаць. Што яшчэ ёсць? Ну, адна гульня, якой я бы маў гонар быць датычным до таго, як мяне абсадзілі, гэта студыя Set Cat. Там заснавальнікі Юрый та Ігор, яны зрабілі вельмі адну з найлепшых беларускіх гульняў, на мой погляд, у гісторыі Беларусі, Replaced. Она вельмі добрая гульня, ну, на вельмі добрым узроўні. Візуальна яна шэдэўр. Вот гэта, і многія пра гэта размаўляюць. Вельмі цяжкі лёс студыі, там пра многае я тут не можу там публічна разважаць, но вельмі цяжкі лёс, таму што прайшла і рэвалюцыя 20-го года, і 22-гі год, і гэта ўсё ўплывала, і для ўсіх гэта цяжка. Ну, прайшло, і нарэшце яна выйшла гэтага году, і гэта адна з самых прыгожых таксама гульняў беларускіх будзе. Я, дарэчы, чытаў, што і пра туру штосьці робяць таксама такую вельмі класную. Пра туру, ну тое, што робяць там, зараз гэта ўсё так жарт на ўзроўні студэнцтва. Яны ўзялі рухавік, штось там склалі, якусь там адну сцяну, там вельмі ўсё недобра. Вот тое, што зрабілі Replaced, вот дзякую там Set Cat, што мяне залішылі там Special Thanks у тытрах, і я вельмі пышаюся, што хоць маё імя на гэтай гульне дзесьці стаіць, но там мой мінімальны унёсак, но просто тое, што ў Беларусі зараз разрабляецца, яно больш, ну такія самаробкі, гэта не той узровень. Цікава яшчэ, што, напрыклад, у гульнях не беларускіх часам сустракаюцца беларускія элементы, і гэта так, эффект бомбы, напрыклад, Ведьмак. Это просто космос. И там и белорусский фольклор цалком узяты. И это так кайфово, что я не могу не задать, у нас нема часу, не могу не задать пытанне. Вот калі вот такие эффекты бомбы, наколькі яны могуць дапамагчы нам распаўсюджваць беларушчыну, ну і найперш, як я разумею, все-таки сярод моладзі, сярод падлеткаў, бо гэта хіба, ну, такая вялікая аўдыторыя гейм. Які патэнцыял? Ну, гэта... Ці это толькі ў такіх ужо гэта просто, ну, неверагодна, як гэта мажліва. Вот, напрыклад, Kingdom Come Deliverance зрабілі гульню пра гісторыю Чэшскай рэспублікі, і весь свет зараз ведае пра гэта, весь свет пышаецца, вся моладзь ганарыцца гэтым, людзі з усяго света прыязджаюць пахадзіць па гэтым вёскам, якія там... І чэшскую мову вучаць, напэўна. Так, ну, ругательства, так. Таму што яны праз усе пераклады там залішаюцца. Но таксама беларускасць прасоўваць гэта памагае. І моладзь, яна пышаецца тым, што гэта дае дасведчанне, як пышаюцца World of Tanks. І чым больше там будзе беларускасці, тым лепш. Але яна там прыхавана для сваіх. А калі яна будзе больш прасунута, і нам патрэбна больш такіх гульняў рабіць. Але праблема ў тым, што калі іх робіш, трэба, каб яны былі добрымі, таму што у нас свае аўдыторыі ўнутры краіны не мае. Вось у Чэхіі былі людзі, спонсорства якоїсь держави, щось, які допомогли. І Даніел Вавра, ён ужо маў досвед такі, ён зрабіў мафію, вельмі такую важную гульню. Все думалі, што гэта амерыканская гульня. Боже, а улічваючы, што заснавальнік амерыканскай мафіі, гэта гарадзенец, мейрландскі, боже, столькі можна рабіць. А для добрых гульняў трэба вучыцца, і таму, канешне, трэба нагадаць, спадарства, онлайн-заявкі у ігру прымаюцца до 23 жніўня. Ярослав Кот будзе выкладаць, это будзе супер. Мы привезем вам таких... Боже, я так само хочу. Отпустите мяне ў Вільню. До нас прыязджаюць стваральнікі Сталкера, стваральнік Дума, ён быў у лекцыі па крэатыўнасці мінулого года чытаў, і мы яшчэ яго прывезем. І стваральніка Лего гульняў зараз прывезли, які Лего Хоббіта, Лего Ладара Прстнёў, Лего Jurassic World, Лего Skywalker Saga, Бэтмен нават рабіў. Ён прыязджае вось у кастрычніку, і вялікая колькасць іншых легендарных распрацоўшчыкаў вы паразмаўляеце. А яшчэ я даведаўся, калі пачаў працаваць з ігру, там, я не ведаю, чого не працуе, там працуе аніматараў, выкладае чалавек, які рабіў анімацыю для Том і Джерры.
Ну, я разрываюся паміж двумя ультыматумамі. Альбо ставіць рэдактарам, каб адпусцілі мне ў Вільню, каб вучыцца, альбо да Ярослава па-за эфірам, каб быў онлайн дыстацыйны таксама курс. Пра гэта яшчэ абавязкова іншым разам пагаворым. Ну, а на гэтым мы сёння развітваемся. Дзякуй вялікі за размову. Дзякуй вам. Ярославу. З намі гаспадарства быў Ярослаў Кот, прадстаўнік беларускай гейм-дэў-супольнасці, спецыяліст гульнёвай індустрыі. А мы нагадываем, сябры, пішыце каментары пад гэта відэа, а таксама, ну, традыцыйна, паставьте падабаечку, калі ласка, дасылайце нам свае сэрцыкі. Вось тут ўсё ж такі справа з вашага боку ў чаце. Гэта ж вам усё магчыма. Мы іх адразу бачым, ведаем, што вы нас глядзіце, што вы нас чытаеце, падтрымліваеце, ўсё вось гэта вось усё. А так што гэта ўсё дазваляе таксама алгарытмам далучыцца, каб наша раніца мела яшчэ больш гледачоў. І дарэчы, канешне так. Дарэчы, гаспадарства, ведаеце, што сёння афіцыйны дзень рэлаксу. Амерыканцы прыдумалі, святкуюць 15 жніўня, ну вось такое вось свята. Ну і мы, вядома ж, не супраць. І пасля нашай праграмы, калі ласка, выходзьце з сеціва, выключайце тэлевізор, дзе вы там нас глядзіце, ідзіце адпачываць, ідзіце да іншых людзей, беларусаў, беларусак. А куды ісці, мы вам падкажам. Ужо цяпер глядзіце падборку самых цікавых мерапрыемстваў Беларусі на сёння і на заўтра. 15 жніўня ў Полацку пройдзе начны паўмарафон «Старажытны горад». Паўдзельнічаць у ім могуць як дарослыя і прафесійныя бегуны, гэтак і дзеці. Галоўнае паспець зарэгістравацца на сайце спаборніцтваў. Нават калі і не зможаце ўзяць удзел у забегах, арганізатары абавязкова раяць наведаць фудкорты, інтэрактыўныя фотазоны ды зоны адпачынку. 16 жніўня ў вёсцы Домжарыцы, самым сэрцы бярэзінскага біасфернага заказніку, пройдзе свята «Мядовы спас». Арганізатары запэўніваюць, што праграма разлічаная і на дзяцей, і на дарослых, а правесці на тэрыторыі запаведніку можна хоць цэлы дзень. Гасцей чакае кірмаш мёду ад найлепшых пчаляроў бярэзінскага заказніку, а таксама запрошаных гаспадарак. А яшчэ майстар-класы, аповеды пра гісторыю бортніцтва ды знаёмства з жыхарамі ляснога заапарку. Ну і, канешне ж, дэгустацыя мёду. У Менску побач з палацам спорту ўвечары 15 жніўня адбудзецца музычны фестываль. Заманьваюць сусветнымі хітамі ў выкананні маладых беларускіх артыстаў, разыграннем прызоў ды раздачы падарункаў, аўтарам эфектных фота з аўтам Джылі. Яшчэ абяцаюць паказаць беларускіх выканаўцаў, цытата, з мільённымі праслухоўваннямі на стрымінгавых платформах, а таксама шмат танцавальнай музыкі. А ў цэнтральным батанічным садзе ў сталіцы 15-16 жніўня ад ранку і да вечара пройдзе сямейны фестываль «Горад прафесіяў Букіц». Гэта фінальны уікенд летняга сезону ў гэтай лакацыі, і арганізатары абяцаюць, што ён будзе асабліва насычаным. Кожнае дзіця атрымае працоўную кніжку, паспрабуе сябе ў дзясятках прафесіяў, аформіць гульнявую банкаўскую картку, будзе вучыцца распараджацца фінансамі і нават плаціць падаткі. У канцы дня заробленыя гульнявыя грошы можна выдаткаваць на куплі, забаву або дабрачыннасць. Для бацькоў падрыхтаваны турнір бадмінтону. Нарэшце можна правесці выходныя з дзецьмі, але ў спакойным тэмпе з-за праглядам спектакляў. У Менскім доме літаратараў суботу самых маленькіх гледачоў і іхных бацькоў чакае карузлік нос. Жыхарам і гасцям горадні разам з дзецьмі ў нядзелю варта завітаць у абласны тэатр лялек на прэм'еру спектаклю «Дабранач Караліна». Ну і слухайце, канешне, ёсць народныя прыкметы пра тое, што вось якое сёння-заўтра надвор'е будзе, то такая будзе і восень, таму звяртайце ўвагу на мерапрыемствы. Калі будзеце на мерапрыемствах, якое будзе надвор'е вось сёння-заўтра. Хаця я як рыбак, дзяўчаты, ведаеце, скажу, што зламаліся ўсе прыкметы, і прагнозы ўсе зламаліся. На заўтра, паслязаўтра, 5 разоў яшчэ гэты прагноз памяняецца. Ну, але такая цікавостка, традыцыі, прыкметы, это таксама як бы важна. Калі пра традыцыі, давай традыцыйна, тут Настачка прыйшла. Хочу спытаць, ты пытаў пра памідоры, а дзе рыба? Дарэчы. А што вам рыба? А што табе памідоры? Рыба там жа, дзе і памідоры, у надзейным схаваным месцы. Я прапаную наступны раз, калі мы тут збярэмся раніцай, з цябе рыба, з мяне памідоры, Настачка.
Ну, Я зразумела. ведаючы наш графік, не так мне складана і пагадзіцца на твой прапанову. Кава, Настюшка, я гэта мела на увазе. Добра, давайте вернемся до наших каментароў. Што вы пішаце нам? Гульні вельмі зачапілі людзей конечно. гульні. Але не толькі камп'ютарныя. Пісалі нават пра тыя, якія былі ў дзяцінстве, казакі-разбойнікі, гулялі ў такое. Конечно. Мы гулялі, у нас называлась это войнушка альбо перастрелка. Мы кідаліся грудамі зямлі, і калі ўнутры яшчэ які каменьчык трапіць і ў лоб, то рызыка была. Хлопцы, ўсё гульні ды гульні. І настольныя, і камп'ютарныя, і зямелькай пакідацца. Ну, хлопцы, такія хлопцы. Яшчэ просяць стратэгію па ВКЛ. О, я цалкам згодны. Вось, ведаеце, ёсць такая Рим, Total War, вось я ее прайшоў цалкам, там былі потым наступныя, і вось такую яшчэ пра Великае княства зрабіць будзе. А яшчэ камп'ютарны квест па пошуку крыжа Ефросіні Полацкай. Было б файна, я думаю. Супер, файная тэма. Слухайте, не спыняйтеся, пішыце і далей свае каментары, ставьте падабайкі, дасылайце наши відэа сябрам. Усё. Дзякую всім вам, дзякуй Наста, дзякуй Валер. Не забывайте про Инстаграм, ён яшчэ вось. О, да рэчы, да. Подписывайтесь на Инстаграм. Все, дякую, до сустрэчы, дай дарогу, я вернуся дадому. Добрай суботы. Пролетали мимо сотни километров, миллионы лиц, которых я не видел. Кожу обдувало незнакомым ветром. Я его вдыхал, любил и ненавидел. В голове моей одна и та же схема. Ну когда же меня выкинет на берег? Когда под ногами я увижу землю, тогда буря моих кончится истерик. Радостный и злой, раненый мечтой, но еще живой, я вернусь домой. Я вернусь домой. Человеком остаться и не быть скотом оказалось для многих неважно. То, что было, не зря, не жалею. Я все повторил бы сейчас точно так же. Помогал, не кидал, никого не сдавал. И порой было больно от вздоха. Как меня унесут с этой улицы, страшно, конечно, но мне было... Я не сдамся голодным вампирам, на дно не пойду и останусь живой. Я останусь живой и свободный, и обовязково вернусь домой. Я останусь живой и свободный, и обовязково вернусь домой. Я останусь живой и свободный, и обовязково вернусь домой. Радостный и злой, раненый мечтой, но еще живой, я вернусь домой. Я вернусь домой. Прывітанне, шановне гаспадарства, у эфіры праграма Так ТВ. Белорусские селебрити вышли нарэшце на международный уровень. Меня теперь диван
стол, стулья. Гениально! Это же прелесть. Кожны тыдзень на Белсаце Міхась Зуй і Зміцер Ясяневіч праводзяць сеансы гумарыстычнай смехатэрапіі. Провладные блогеры решили запустить флешмоб. Мой стяг, мой стыд. Стрелять будем по всем фронтам. Совместная тренировка ядерных сил Беларуси и Россиюшки! Немножко страшновато, Владимир Владимирович. Может, все-таки не надо? Мы наносим удар Искандером, да? Мне кажется, бежать хочется еще быстрее. Бежать хочется. У нас не до законов. Что еще вы хотите? Что, вы экстремисты? Ребята, алло, вы уже на нашем боку. Долучайтесь. Сатырычная праграма «Хай-так ТВ». Глядзіце ў нядзелю о 20:05 менскага часу. Алесь Залеўскі і Зміцер Міцкевіч у праграме «Тут і там» абмяркоўваюць тэмы, якія ўплываюць на Беларусь сёння. Наш рэгіён застыг у чаканні. Ці паспрабуе Масква пашырыць вайну супраць нашых суседзяў. Россия пойдет на некую эскалацию. Начинается разговор про какой-то новый вид вооружений. Беларусь — это прокси Кремля. И Минск выполняет чужие задания. Ён отпетлять не сможет. Мы ведаем, что ты плануешь. Не рабі гэтага. Навошта ўсё гэта робіцца і да чаго можа прывесці? Гэта працяг планамернай палітыкі вынішчэння ўсяго беларускага. Ці мы нешта тут не бачым большага ў гэтай гісторыі. Это осень, эта зима будет очень тяжелая. Нас посадили, а мы проросли, причем прорастаем сквозь асфальт. Публіцыстычная праграма «Тут і там». У панядзелак о 20:00 гадзіне менскага часу. На Гомельшчыне, верагодна, зноў запрацавалі рэтранслятары, што дапамагаюць расійскім дронам біць па ўкраіне. Сайт для вербавання беларусаў на вайну на баку акупантаў знік з сеціва. На развітанне з легендарным трэнерам Мікалаем Казекам не пусцілі былых калегаў. Пра гэтыя ды іншыя падзеі суботы апавяду за найбліжэйшыя хвіліны. У Беларусі дзяржаўныя закупы, імаверна, раскрываюць геаграфію будучых вайсковых збораў. Раённыя выканкамы пачалі набываць рацыі, здольныя падключацца да закрытай сеткі сувязі ўзброеных сілаў, піша выданне «Зеркала». Больш за 20 такіх тэндараў журналісты выявілі ў розных рэгіёнах. Як вынікае з дакументаў ваенкаматаў, абсталяванне закупляюць для падраздзяленняў тэрытарыяльных войскаў. А даты яго паставак дазваляюць прагназаваць, дзе чакаць новых вучэнняў. Бо Міністэрства абароны звычайна не паведамляе пра іх загадзя. Гэтак у лістападзе-снежні хваля раптоўных позваў з вялікай верагоднасцю накрые Берасцейшчыну. У тым ліку Баранавічы, Кобрын і Камянец. Пры гэтым адною сувяззю выканкамы не абмяжоўваецца. У закупах да будучых збораў таксама значацца спальныя мяшкі, заплечнікі, тактычныя паясы і армейскія аптэчкі. У Беларусі зноў запрацавалі рэтранслятары. Праца дзвюх гэткіх установак зафіксаваная на Гомельшчыне, паведаміў украінскі маніторынгавы паблік «Аператыўны інформ». Падобныя прылады працавалі тут раней, аднак пасля запатрабавання Владзіміра Зеленскага сёлета ў чэрвені рэтранслятары былі адключаныя. Іншых пацверджанняў інцыдэнту не маем. Белсат будзе сачыць за сітуацыяй. Таксама украінскі паблік напярэдадні паведаміў пра расійскі БПЛА, які пэўны час быў у небе над Беларуссю, пасля чаго пераляцеў на тэрыторыю Украіны ў кірунку былой вёскі Клывыны, што ў зоне адчужэння. У ноч на 14 жніўня характэрны гук дрона адчулі жыхары Віцебску, Бешанковічаў, Сянна ды іншых населеных пунктаў. Паведамленне пра гэта ў сацыяльных сетках заўважылі журналісты выдання «Флагшток». Сайт, праз які